Ты кажаш, спыняйся, калі мне не спадабаецца. Ты, чалавек, які... Ты просто не разумееш. Ты вось сціплый, напэўна, айцішнік. Ты не разумееш, што першая кніга на беларускай мове, якую я прачытаў за апошнія 5 гадоў, самастойна і гадоў 35 з задавальненнем, гэта твой, пентаквантар. Ну, гэта пытанне хутчэй не да мяне, а да цябе. Я чытаў шмат аўтараў, літаратараў, усё такое, але я не захапляюся класыкай, я захапляюся фантастыкай і фэнтэзі. І нешта, апошнія 5 гадоў пераезды, зразумела, там Польша, ўсё астатняе, не было часу чытаць. І тут пентаквантар. Я б сам такое купіў, прачытаў. Таму што не было нічога такое, вырашыў, нічога няма такого нашого. Што рабіць? Прыдумаў, што рабіць, узяў, напісаў. Гэта феномен, па-першае. Па-другое, слухай, гэта чытаецца так, нібыта ты і фізык, і штучна-інтэлектуальны распрацоўшчык, і проста распрацоўшчык. Я калі прачытаў, я такі чалавек, які берэ і чытае. І ўжо калі я прачытаў, на моманце, калі там быў адказ ок 200, я такі так, стопэ. Гэта што, нашанскі хлопец? Пайшоў глядзець, знайшоў цябе ў LinkedIn, такі ён жа праграміст. Тогда, 200 окей. Ладно. Я такі безлітасны быў. Калі нешта там тэхнічнае, такое, я, не сумняваючыся, піхаў туды ўсё тэхнічнае, няхай будзе, рэдактар разбярэцца. Моцна спадзяваўся на рэдактара, што рэдактар прыйдзе і нешта там мне скажа, як правільна гэта аформіць, ці гэта парэзаць, ці гэта, напрыклад, наогул выключыць. Але не надта моцна парэзалі мне рэдактар. Мне здаецца, рэдактура і карэктура зрабіла кнігу нашмат лепшай. Я просто час ад часу пішаў трохі, ух ты, пасля карэктуры, як вы класна мне зрабілі. То бок я баяўся... Столькі моцная карэктура, што прям кавалкі цэлыя змяняліся? Не кавалкі, не той, каб кавалкі, а перафармулявалі сказ, напрыклад, так, што там такі, ён стаў карацейшы, больш ёмкі і больш такі прыгожы. У мяне там не надта ўсё прыгожа было. То бок, ўсё прыкладна тое ж самае. То бок не было такого, што нехто ўзяў і выкінуў там абзацы, там ці старонку. Не. Просто скарачэнне ўсяго тэксту рукапісу адбылося за конт таго, што просто сказы трошкі перафармулявалі, ставілі там замест 2 слоў адно, і яно прыгожа выглядае. Просто пасля карэктуры я чытаю, і яно маё і ўжо і не маё трошкі. І я бачу, што яно стало лепшых. Пацаны, класна. Адрыктавалі мне нармальна, і карэктура была супер. То бок, я баяўся, што там нейкае будзе сутыкненне інтарэсаў з рэдактарамі, карэктарамі, але не. Файны досвед. Без амбіцый, без таго, каб... Ад чытачоў аб тым, што гэта занадта тэхнічна, ці не? Было трошкі такое, але, як сказаць, я закрываў глаза на такі фідбэк. Бо я чытаў, я атрымліваў салоду. Для мяне гэта не занадта тэхнічна, для мяне гэта вось смак, гэта... так, не, я пісаў так, каб яно не супер хардкор, там просто не дэбаг бінарніка, там не асэмблерныя лістнікі на 5 страніц, там просто такія, якія там просто нармальны чак не той, што чытаць не сможа прызывыша хворы. Вось, такое няма. Дарэчы, вось, заўсёды як прыклад прыважу Крытономікон, там, дзе кавалак коду на перлі есть у гістарычным рамане, як гістарычны, там, фантастычны гістарычны. Вот там кавалак коду есть. У меня таксама быў, але я ўсё павыкідаў, тому што, яны рэальна не трэба там. Я заставил только то, что трэба. Там покинул такие рэчы, без якіх уже не можно обойтись. А где ты хотел кавалак коду покинуть, ты памятаешь? А там так было, там хутчэй не кавалак кода, а скрипты такие, shell-скрипты, якімі дэбажыў Юлік свою подписку, калі ён знайшоў, што зніжка ў магазине была нейкая незразумела. Ён там пачаў дэбажыцца і скрипты запускаў па сваёй подпісцы. Каб там, гэта хутчэй нагадвае такі клауд, ведаеш, там PowerShell в Azure Cloud, калі ты там... Але PowerShell, гэта ж будучыня, PowerShell. Дажыве, думаю. PowerShell класная штука. Нарэшце, мы яшчэ пагаворым, будучыня гэта ці не будучыня. У мяне шмат пытанняў да цябе, як да аўтара. І я прапаную пачынаць. Я бачу, змяняе дзень вакол мяне. Усім вітанкі, вы слухаеце падкаст «Цёмны лёс», 44-й выпуск, ужо 3-й год запар. Робім для вас класны контент, тэхнічна, навукова, гікаўскі, не толькі. Сёння выпуск доўгачаканы, бо любіць мая аўдыторыя слухаць пра літаратуру гікаўскую. Мы рабілі пра кола часу, мы рабілі пра валадара пярсцёнкаў, пра фантастыку мы ні разу не рабілі, мне падаецца, агляд.
і сёння выдатная магчымасць зрабіць агляд на бадай што лепшую, як мне падаецца, беларускую фантастыку, якая на сённяшні момант існуе, з аўтарам гэтай фантастыкі у гасцях Артём Шуканаў. Здароўкі яшчэ раз. Добрый дзень, всех вітаю. Ну што, я, дарэчы, калі збіраўся, я думаў, а ці гэта карэктна аўтара прасіць распавесці змест сваёй кніжкі, улічваючы, што яна прадаецца зараз, і, напэўна, гэта, спойлер, я, дарэчы, скажу, калі спойлеры пачнуцца, вы, слухачы, не бойцеся. Ці гэта окей? Я, шчыра кажучы, не ведаю, што окей, а што не окей. Гэта моя першая кніга, і я, як аўтар, яшчэ не сфармаваўся, таму мы просто калі дамаўляліся, яна толькі прадавалася, а вось зараз, акурат за тыдзень да нашага запісу, выйшла аўдыёверсія на Ютубе. Я такі, всё, значыцца, не я першы спойлер накіну, і праз мяне грошыкі з твайго кармана... Не, чакай, там аўдыёверсія платная. Там кавалак тэставы на Ютубе. Сур'ёзна? Яна прадаецца, так, $10 з цябе будзе. Чакай. Это толькі першы том выйшаў. 10 і 12, гледзячы, якая платформа. Вось, яна прадаецца на Audiobooks Buy, а на Ютубе выйшаў першы кавалак 30-мінутны. Блин, 30 хвілінак выйшла на Ютубе, увесь першы том гэта 12 гадзін, то бок, можаш паслухаць той кавалак, нічого страшного. Мне падавалася там... Правер, можа, хто ўжо і выклаў поўна. Не, на Audiobooks, так? Audiobooks Buy, Ведарбай, гучу, все правильно. Якая працяглася та роліка, які выклалі на YouTube Audiobooks Buy? Я так абрадаваўся. Ну ладно, чему обрадоваться? Наадварот. Будем радоваться тому, что люди даведаюцца. Зараз я погляжу, каб просто не быць даўбаграем крышачку. Ну так, 30 хвілін. Вось, а весь першы том гэта 12 гадзін. То набывайце. Але вось тады у мяне зноў ж такі пытанне. Мы сёння будзем з тобой размаўляць пра змест. Даволі блізка пра змест. Я б сказаў, гэта будзе спойлер. Зразумела, кніжка здаравенная, я там гадзін 14 трэба, напэўна, каб просто прачытаць. Але ўсё ж такі, мы сёння будзем абмяркоўваць змест. Гэта не парушае аўтарскіх правоў, там, ці гэта для цябе гэта ок, ці не ок? Як ты гэта ставішся? Пачакай, калі парушэнне аўтарскіх правоў, то калі б ты взяў змест і на аснове яго напісаў такую ж самую кнігу, але там это мікса квантар я б назваў і прадаваў. Вось тады это уже... Можа быць, гэта і было парушэнне аўтарскіх правоў, а так мы самі размаўляем пра кнігу, і як бы людзі... А чым, па-твойму, у кніжных клубах займаюцца? Дарэчы, так, тое ж самае. Тое ж самае, ніхто іх пакуль што не прыцягваў за парушэнне аўтарскіх правоў, хаця я не ведаю, можа і прыцягвалі, але фігня, давай... Задача сёння не распавесці пра кнігу так, каб людзі паслухалі, не чыталі. Задача насамрэч распавесці пра цябе і пра кнігу так, каб людзі зацікавіліся яшчэ больш і пайшлі і прачыталі ва ўсіх падрабязнасцях. Хутчэй за ўсё так атрымаецца, таму што у падрабязнасцях весь сюжэт распавесці я наўрад ці тут смогу, таму што агромны, і там не весь прыкол у сюжэце. Там же яшчэ і розныя рэчы ёсць там, як бы так сказаць. Пабачым. Апісанні, тэхнічныя канцэпты, то бок ўсё там ёсць. Я сам вельмі люблю свае тэхнічныя канцэпты, там я іх абажаю. Вось, і яны для мяне, як бы, можа быць, не менш важныя за сюжэт. Мне шмат пытанняў. Давай, это салодзенькая такая тэма. Але спачатку... Коблеры абажаю. Давай спачатку з табой пазнаёмімся, бо не ўсе будуць ведаць, хто ты, чым займаешься па жыцці, чым займаўся, чым зараз займаешься. Такое каротенькое інтро пра сябе. Я Артём Шуканаў, жыву тут у Варшаве. Ад пачатку вайны прыехаў у Варшаву, работаю праграмістам. Гэта Ніл, ён прыйшоў вас павітаць таксама. Ніл Артёмович. Вось. Працую праграмістам, напісаў кнігу і, напэўна, уже магу лічыцца ў некаторым сэнсе і пісьменнікам. Пакуль што я... Ты працуеш праграмістам гадоў 15, так, дутнетчыкам? Нават больш, напэўна. З 7-го году я часткова працаваў у сапорце некаторы час. То бок сапорцерам быў, потым скаціўся ў .NET, і там так і сижу, мне нормально. І пры гэтым 10 гадоў апошніх ты пісаў пентаквантар. Паралельна з асноўнай працай, як бы папісваў. Як нарадзілася гэта ідэя ў праграміста, у .NET-чыка пісаць кнігу? Як, адкуль, што? Ты чытаў, ты пісаў, ты пісьменніцтвам займаўся? Я чытаў розныя іншыя кнігі, і нешта... Я думаю, просто у меня это некая предрасположенность есть к этому.
Не, ну да чытання Вось, шмат у нешта каго, але ж чытаў. не пісаць. Не, не да чытання, да пісання. З дзяцінства я ўжо там у нейкай пачатковай школе пісаў нейкія расказы, скажем так, там нейкія апавяданні, вось, і заўсёды сачыненнямі ў школе добра ішлі. То бок пісаць гэта так нармальна для мяне, гэта нармальны рэжым. Вось там які былі ў мяне дагэтуль шыткі нейкі валяюцца, у гэтым шытку напісана нейкая гісторыя першы дыназаўра, які жыў за шафай у нейкай кватэры, чацвёрты, трэці клас, нешта такое, потым пра нейкага французскага злачынцу, які там адсядзеў, выйшаў на волю, стаў на шлях праўлення, все такое. То бок нейкі вось такія гісторыі заўсёды ляталі там. Я не звяртаў увагі на это все, ну, хто дзе я, дзе пісаць, як там зямлі калупацца. Вось, ну, але потым уже стала неяк зусім ніяк, уже трэба было спісаць. Так нарадзіўся з такого, ну, па сутнасці, нарадзіўся з La La Land, з аднаго прагляду La La Land, там в кнізе ты можа бачыў напісана на задніх старонках, там, што хадзіў на La La Land у кастрычнік, і там нешта так стрыкнула. Менавіта з La La Land, як бы, от кропка адліку, калі ўсё пачалося, вось гэта пачалося там. Я дакладна памятаю, што гэта было романтычная лінія ўсёй кнігі, то бок там пачалася на з романтычнай лініі в кнізе, там яе можа і не бачна так нармальна, але яна там ёсць. Ось спойлеры, калі цікавіць паміж кімікім романтычнай лініі, гэта Юлік і Джинні. Вось. І вось з гэтага ўсё і пачалося. Спойлеры на потым пакінем, я ўсё гэта яшчэ спытаю. Добра. Але я думаў, што там две лініі. Ну, будуць, але ладно. Так, это вось асноўная, такая можа слаба праяўляецца, але Юліка і Джинні, она вось яе пачалася кніга, як менавіта як слабая, нават асноўная, што ў канцы кнігі ёсць гэтая романтыка. Ну так, але в асноўным аб'ёме так бы яна не прасочваецца. Вось, і гэтая романтыка, яна, ну, La La Land романтычная такая гісторыя, вось там яно і стрэльнула. І як бы там гэта было хутчэй такое ўнутранае адчуванне, ведаеш, вот такого нейкай цёплае воблачка такое романтычнае, вось яго яно пачало разгортацца. І як бы я працую ад плямы, як мастакі кажуць, ад плямы працую. Што малюеш, ставіш пляму на паперы, ці на чым ты там малюеш. І проста гэту пляму пачынаеш размазваць і прыдаваць яе ў розную форму. Вот імкнешся як бы стварыць з плямы, з хустка, нешта такое. Слухай, але ж La La Land гэта песні, танцы, а ў цябе кіберпанк. Ты адразу ведаў, што гэта будзе кіберпанк, фантастыка? Хутчэй за ўсё так. Просто у мяне нічога не атрымаецца. Занадта ў галаве кіберпанку дужа ў мяне. Патлумач слухачам, адкуль у цябе... Ну, я зараз разумею, чаму у цябе сувязь La La Land і кіберпанку, бо ў цябе ёсць пласт сацыяльных танцаў, лінді-хоп, я так разумею. Так, я на лінді-хоп хадзіў у школу качелі. Распавядзі, што гэта для цябе, таму што гэта яшчэ і значную частку кнігі займае насамрэч. Так, яно займае значную частку кнігі, як бы танцы, яны самі па сабе просто падаліся мне класныя ідэі таго, на чым можна абгрунтаваць вот, асабістасці персаналей гэтых іграў. Просто як я працую, то я працягваю тое, што я працую ад плямы, так? Нешта ёсць база нейкая, такая, і база хутчэй за ўсё не рассудачная, такая не інтэлектуальная, а просто уражанне нейкае, такое ядро эмацыйнае. І вось я на это эмацыйнае ядро пачынаюць наліпаць просто факты, з'явы, там, лічбы, нешта такое, і просто чаму так доўга пісаў? Таму што яно ўсё наліпала само па сабе, як бы спецыяльна не прыдумаю. Я просто жыву ў нейкім асяроддзі, з гэтага асяроддзя вот ліпкі камочак такі, які вось гэта эмацыянальны вось гэтай вот штуковіны, якая валяецца зародыш такі. На яго наліпае всё, наліпае, вот, і калі это ўжо становіцца гіганцкім нечым, я пачынаю структурызаваць это ўсё. А, то бок сюжэт, ён не адразу нараджаецца. Спачатку сюжэт не адразу нараджаўся. Ён нараджаўся ад нейкай плямы, якая нават не пачатак кнігі была, ў канцы там. І вот каб давесці да гэтай плямы, мне трэба было прыдумаць цэлы свет і ў гэтым свеце пракласці дарогу ўсім героям, пракласці 3 дарогі ўсіх герояў, каб яны сустрэліся, і потым давялі да таго момента, каб стала магчымым тое, што я задумаў. Гэта вельмі цікава, бо не Юлік, мы будзем яшчэ размаўляць пра персанажаў, але вось там ёсць адзін Юлій, ён наогул спачатку не выглядае як нейкі мейнстрымны персанаж, ну просто нейкі такі, ну папаў там. Ну ён вось такі, тут такі праграмісцішка такі сядзіць там. Ну якога нават ведаеш, не шкада будзе і там дзесьці згубіць ці яшчэ штось. Ён не выглядаў як... Ну калі згубім яго, другой часткі не будзе. Ну так. То бок это просто другая частка называецца, тому што, ну,
Ну і Але як, ж гэта адна как кніжка, зразумела я чытаў, было. гэта Это все одна гісторыя, это все будзе одна гісторыя, это две часткі маёй кнігі, это одна гісторыя, два тома. Это все далей будзе працягвацца, потому что з самого пачатку задумы была такая вось гіганцкая, на 4 тома, умоўна кажучы. То бок сусвет працягнецца. Ён працягнецца, яшчэ спін-оффы у меня там ёсць, ідэі на спін-оффы, вось. Это вельмі цяжка зрабіць. Это я наогул думаю, што не пацягну ні інтэлектуальна, ні фізічнае здароўе пакладу. Працяг спін-оффы, ладно, мне вельмі цікава, што далей адбудзецца. Пакуль што не, вельмі цяжкая праца, і я збіраю, вось кожны дзень практычна збіраю нейкія ідэі, там такія класныя часы, што ўжо такое напрыдумаў, самому страшна, просто капец. Але колькі чакаць, зноў 10 гадоў, як ты думаеш, ці як так ляжа? Верагодна, можа быць, потому што у меня яшчэ 2 праекты, я на 2 праектах іншых патрэніруюся, каб нормально зрабіць гексаквантар. Так. Коднеймы уже есть, там хто твиттер читает, там у меня есть J8, G8, это то, над чым я зараз працую, і яшчэ есть ідея адного вельмі класная штука, я не ведаю, ці я смогу выпісаць як трэба, там такі тэхнатрылер таксама, нават не айцішны, нават не без штучных інтэлігенцый, всяляка такого, а просто тэхнатрылер пацанскі такі. Вось, і зараз успомню, якого кодовая назва. RF. Ось. Ну, у меня-то, я люблю кодовые назвы для книг, то у меня там есть в Телеграме мои каналы, и они называются там специально папочка Write в Телеграме, у меня есть весь каналы, и называются по кодовых назвах книг, я туда складаю все идеи. Я просто хожу по городе, надиктовываю себе диктофон, туда потом распаршиваю их надиктованное, потом структуру надиктованное, складываю в фигму, потом по фигме план выходить, в этом плане я структурую додатково его, и потом починаю уже рендерить текст. Тобто там такий пайплайн моцний. Каб просто разумець тут кропачку паставіць, бо можа хтосьці будзе пра гэта таксама думаць. Гэта больш для цябе ўсё ж такі аматарства, ці нармальна ты можаш, скажем так, аддаваць на гэта час, не шкадуючы вытрачанага гэтага часу? Ну, я как бы не даю на это час. Это по парэжскавым прынцыпе, як бы засталося, що я роблю. Просто это от меня уже не залежить. Оно крутится в голове самому, только поспевая записывать. Записывать это недолго. Ось коли рендерить у текст, это уже довго, справді. Там було тяжко. Там було, вже треба було і посидіти. Ну, я хочу ведати про мотивацію. Скрасти у себе мотивацію? Ну, нема проблеми з мотивацією. Я гэта працоўны інструмент, так ці інакш я буду працаваць сам сабою, то бок я не расцэньваю сабе як некую такой, ведаеш, каштоўны мой асабісты час, там ніхера мне нет асабістага часу ніколі не было, ўжо не будзе, я ўжо падохну і просто утру не адпачым, ведаеш. Калі на фултайм можна пайсці пісьменнікам, то было б файна, але калі гэта... А грошы дзе браць? З продажу. Напэўна, пакуль што я толькі згубіў грошы на гэтым і крэпакатах згубіў, можна пару аўтамабіляў купіць, а можа быць атаб'ецца, пакуль што не ведаюць. Па маіх падліках пакуль што вот на дадзены момант моя інвестыцыя ў уласную кнігу адбілася на 30%, на 34-30%. А што сюды ўлічваецца, калі не сакрэт? Гэта прям нейкія выданні грашовыя на, там, не ведаю, на тыраж? Ну так. Ну як бы я просто ўзяў свае грошы і за іх выдаўся. Я просто думаю, это сам выдат атрымліваецца? Ну, як бы выдавецтву я заплаціў выдавецтву, заплаціў карэктарным рэдактарам. Там 10 сваіх грошы шукаюць, 10 грантаў. А яны могуць і свае, але на такі праект трэба больш, як бы сваіх там можа і не хапіць. Офігеть. А чаму так? Ну, таму я ўзяў свае грошы. Ці просто простое, што там нейкая класіка, якая перакладаецца, она прадаецца лепей, чым штосьці новае? Ну, цяжка сказаць. Ну, офігенны ты можа быць колькі хочаш офігенны. Просто пра яго ніхто не ведае, тому што это беларуска. Ну, для параўнання, вось я заўсёды такі прыклад прыводжу, што ну, возьме суперпаспяховую беларускамоўную кнігу беларускую і суперпаспяховую кнігу польскамоўную в польскую. Наклад суперпаспяховай беларускай кнігі это 10 тысяч максимум. Это ўзровень Бахарэвіча і іншых. Наклад суперпаспяховай польскай кнігі это 1,2 мільёна асобнікаў. Ого. Для мяне прадаць тысячу кніг для мяне прадаць гэта супер поспех амаль што недасяжны. Нават такіх як маіх там умоўна лічачы, што яна класна. То бок адбіцца ў ноль гэта амаль што не можа. Верагоднасць амаль што нулявая. А пра якія лічбы ідзе размова ў парядках? Просто гэта тысячы, дзесяткі тысяч ці сотні тысяч, калі выміраць у далярах? Ну, гэта не дзесяткі тысяч, гэта тысячы. Тысячы еўра, некалькі тысяч еўра, гледзячы якая кніга. Там, от 3 да, умоўна,
кажучы 15 калі 15 уже зусім там нешта. Ну, гэта зразумела, не ўлічваючы час, які ты там троціш на камунікацыі, на напісанне. Ніяк не ўлічваю час. Рэдактуру. Так, это просто... Так, ніяк не ўлічу час. Калі б я улічыў час, які на гэта затраціў, і па сваім рэйце распрацоўніцкім, то ты ведаеш, там это уже было бы на сотні тысяч баксаў, хутчэй за ўсё. Ішоў бы рахунак. Добра, яшчэ хацеў спытаць па тэхнічных пытаннях вось пра кнігу, калі ўжо заўтрам размаўляю, ад напісання твайго драфту, вось твой, я не ведаю, тебе там файл быў, напэўна, ці што, да таго варыянту, які мы прачыталі. Шмат часу праходзіць? Вось гэтая рэдактура, год. Год? Амаль што год. Слухайце, год. Это да халеры. Ну, да халеры, так. А колькі было ітэрацый? Ну, там было... Там 3 месяцы толькі рэдактура ішла. То бок ты адправіў свой чарнавік, і яны 3 месяцы яго адглядалі і рэдактавалі? Не яны 3 месяцы, мы разам з рэдактарам сидзелі і каўбасілі. 3 месяцы працы такой, ну, такой шчыльненькай, не только фултайм, але вы сядзіце там у зуме нейкім і разам чытаеце? Google Дока, каменты, я адказваю на каменты, выгугліваю спасылкі, чаму я такое слово ўжыў, так чаму такое слово ўжыў. Так не можна, так можна, чаму тут такое, вот і там спрэчныя моманты потым разруліваць нейкія. 3 месяцы, ну, так, а потым яшчэ 3 месяцы. Потым яшчэ пару месяцаў на распрацоўку вокладкі і ўсяго іншага, там пакуль дапінайся мастакоў, каб яны зрабілі. Потым яшчэ 2 раунды карэктуры таксама кожны па месяцы там. І это ж этапы яны ідуць не за адзін скончыўся, а другі адразу пачаўся. Адзін скончыўся, но ляжыць, там шукаецца каманда, набіраюцца людзі, там яны далі. Ну вось недзе каля года і прайшло. Офігеть. Ну гэта, блин, я думаў, што клас. А вокладкі. А чаму просто штучнаму інтэлекту не аддаць намаляваць да ўсё? Я не хачу. Там, па-першае, стаіць такая шыльдачка. Ну гэта, па-першае, без ужыцця там напісана, дарэчы, без ужыцця. Без ужыцця. Не ўжывалі. Ну, то бок, што значыць не ўжывалі таксама? Ну, калі я гугліў пра памеры кантэйнеру, напрыклад, і недзе там аішку спытаў, якія ёсць памеры кантэйнераў, марскіх кантэйнераў, якія ўжываюцца зараз у моры. Яна мне сказала 40-футовікі, 20-футовікі. Ну, тэкст ніводны радок не быў згенераваны, я не дазволю сабе просто вокладкі генераваць. Не, прабачце, я бачу дастаткова скандалаў, звязаных тым, што у чалавека была генераваная вокладка, і пасля гэта яго ніхто не купляе. У мяне прадукт, які аішка не робіць. Іншыя прадукты есть, якія аішка робіць, купляеце іх, это іншыя людзі, занимаюцца іншым родам прадуктаў. Такога тавара у маім ларочку няма, скажем так. Чаму такое стаўленне? Нібыта ж і што, дрэнна штосьці зробіць, калі ён табе там дапаможа правільна сфармуляваць сказ. Гэта будзе напісанне праз шыі, ці гэта ўсё ж такі твой сказ? Я такого сабе ніколі не дазваляю. То бок, ніякая нейрасетка не датыкае маіх сказаў. Ніякай часткі тэксту. Карэктары, рэдактары на гэта ёсць. Пошук синонімаў? Ніколі такім не займаўся. Okay. Мне не трэба синонімы, я пишу просто валім і ўсё. Ну, то бок, неабходнасці не было просто. Ну, зразумела. Ну, то бок, у мяне строга ніякай аішкі, нідзе. Я прадаю сваё, я прадаю тавар, зроблены самім сабою, на мой густ, як бы, хто давярае майму густу, той купляе, хто не давярае, не купляе, хто хоча генераванае, купляйце поўны інтэрнэт генеравана, у вас выбару там гіганцкі. Ну ладно. Гэта я падводзіў да пытання ўвогуле пра штучны інтэлект, бо у тебе кніга пра штучны інтэлект, чтоб там ніхто не казаў, хай это называецца так. Хаця я пазбягаў гэтага тэрміну, мне не падабаецца, я его не ўжываю. Ну, але па сутнасці гэта тое, што мы зараз хацелі бачыць, напэўна, пад штучным інтэлектам як чалавецтва. Адкуль тебе веды пра тое, як усё ў штучным інтэлекце адбываецца? Бо там надта тэхнічныя рэчы былі, там датасеты, абвучання. Ну, то бок, я сканчаў курсы па дипlearningu на курсеры і все такое, то бок, я трошачкі ведаю, як бы базу такую. Я ніколі не займаўся прафесійным, то бок не зарабляў ніколі там прафесійная цікаўнасць з пункту гледжання праграмавання і распрацоўкі. Ну, то бок, я праграміст, я код пішу, я ж не дата сайентіст, там нешта такое. Просто базовыя веды нейкія яны... Базовыя веды ёсць. Ну не, я працаваў з ёй самапіснай, там свае не бачу сэнсу пісаць, можа задач такіх ніколі ў мяне не было. Можа, трэба было пагуляцца, ну, конечно.
Але у агульным сэнсе разумею, як яно працуе вось. Ну, яно бачу, сучасныя так, когнітыўныя сістэмы такія комплексныя, як LLM, там паверх это ўсё attention матрыцы, гэта я не надта там добра разбіраюся. То бок просто я як карыстальнік, я іх так і пытанне пра фізыку, бо ў цябе моцная фізыка. Ну, я навучаўся на фізфаку, я добра разумею фізыку, і там крутыя ідэі у цябе ёсць. У цябе ёсць нейкая база фізычная, ці гэта просто адукаванасць такая? Я паводле адукацыі інжынер-энергетык. Вось, і як бы выкладаў год электрычныя машынныя апараты в Хабзе. Не чужая сфера для цябе, крацей. Ну так, заўсёды але маё каханне гэта хімія. Вось туды б я занурыўся як бы мацней. Так, мяне тут заносіць рэгулярна коблеры ўсе гэта ўсё. Гэта кнізе вось толькі коблеры былі, але мне было, мы пагаворым яшчэ пра коблерныя паскаральнікі, як яны працуюць. Вось я цябе дапытаюся, бо мне было цікава фізіка, а тут хоба вадкасныя элементы, нічога. Ну так. Ну, рэакцыя белоусага жабацінскага, там асцыляцыйныя рэакцыі, ой, класна, абажаю, не магу. Я не надта добра ведаю хімію, але вось туды я хацеў бы ўлезці. І наступны праект трошачкі там таксама закрану, хаця кваліфікацыі не хапае. Ну, там я ўжо, пэўна, буду браць нейкія кансультацыі прафесіяналаў, таму што будуць вычытваць прафесіяналы, і кансультацыю іх вазьму, каб не было ўжо такого, што можна зрабіць рэдактуру, каб рэдактар быў там хімікам ці фізікам, штосьці такого. Ну, это кансультант. Ён не, ну, как бы, як хімік, ён звычайна не з'яўляецца рэдактарам, карэктарам прафесійным. У нас Бесараб ёсць дастаткова добры хімік, дарэчы, беларускаму. Ладная тэма. Ну, вось можна даць там, калі нешта ў мяне такое будзе, чым я сумняваюся, вось, то я абавязкова там запытаю кансультацыю. Але это таксама доўгая справа. Ну, то бок тут год чакання, то складаецца вось такі, там запулю, і ён там месяц сядзіць, яму няма часу гэта зрабіць, ён потым мне адказвае праз 3 месяцы, і я нешта карэкціроўкі нейкія даю. Добра. Трэба зараз не хімія, вось, а хвалевая оптыка зараз мне патрэбна, такое вострае пытанне стаіць. І спецыяліст па аптычным валакне і па эванесцэнтных каплерах, якія працуюць гэтым. Эванесцэнтныя каплеры, такія спецыяльныя прылады, якія сігналы ў аптычным валакне могуць, ну, як бы перахапіць і змадыфікаваць, не разразаючы аптавалакно. То бок ёсць эванесцэнтнае ўзаемадзеянне хваля ў аптычным валакне. І вось у мяне там на гэтым сюжэт вісіць, і я як бы мучаюся зараз, каб это было так трошки праўдападобна і не занадта фантастычна, тому што я не люблю, калі занадта фантастычна. У Акадэміі навук беларускую напісаць, не? Чаму не? Не могу напісаць, конечно. Пісаць можна. По приколе. Ну, пісаць можна доўга, куды хочаш. Там у МІТ, у Масачусетскі тэхналагічны. Адкажыце, а час ад часу можу тебе сказаць, там такі. Ну, дарэчы, так, з амерыканскіх моваў адказваюць, там бывае. Там на асабістыя нават паштоўкі, калі пішуць паштовыя скрынкі, то людзі адказваюць часамі. То бок я ўжо не здзіўляюся такім рэчам, калі іх-небудзь. Вон я Градзі Бучу адказаў у Твіттері, там сказаў, што вашы ідэі гуманістычныя паўплывалі на маю кнігу, мне там у ДМ-кі напісаў, я просто кажа, віншую з выхадам кнігі. Градзі Буч, Боже Господи, это як Ісус Христос з неба спусціўся, мне тут і бузяку даў у лоб, і просто не магу. Так, добра, давай тады паціху пераходзіць да зместа кнігі, да таго, для чаго мы сёння сабраліся. Адзінае, адразу скажу усім, што зараз слухае, набывайце кнігу, калі ласачка, набывайце кнігу. Калі ласачка, так, это вельмі важна. Я ў паперы люблю, у паперы можете набываць у электроннай версіі. Поўны спектр. Аўдыо, электронная версія, ебукі, там всё, але аўдыо пакуль што толькі першая кніга, так? Ці другая? Аўдыо пішацца другая, на дадзены момант пішацца другая ўжо. Ну, то дарэчы, это Хвёдар-Бай, які чытаў, ён такі дачытаў яе, ну, запісаў чытаючы, і кажа, а давайте другі том, я хочу уже, давай, мне цікава, што там далі, дайте хотя б просто почытаць, не пад запіс, не па всім запіс. Блин, я ему спачуваю, бо калі ён прачытае другі том, ему прыйдзецца 10 гадоў яшчэ мучыцца, я так скажу. Я, прабачце, я таксама мучуся больш за вас усіх, калі вам гэта важна пачуць. Не, калі што скончана. З першай я так замучыўся, што просто капец. Але там шмат. Ну, як кніга скончана, гісторыя не скончана. Таму што гэта сапраўды толькі пачатак. Хоць ён такі, ну, як сказаць, амаль што палова ўсіх гісторый, але
Далей гэта все што было ў першай частцы ў Пентаквантары, но прыдасца, і ўсе гэтыя персанажы, ўсе героі, все іх скілы, ўсё што яны набылі ў першай частцы, яны гэта выкарыстаюць, яны ім спатрэбіцца. Так, яны жывыя засталіся. А ў мяне ніхто ў кнізе не памёр. Там як афіцыйна дэкларую, што ў гэтай кнізе ніхто не памёр, смерцяў там не было. Я спадзяюся, што увогуле там не сказана, але увогуле ніхто не памёр. Галоўны герой вельмі не люблю забіваць. Галоўны герой не забіваў, але другасных антаганістаў там забівалі. Ну што ты не распавёш? Капітана забілі ў бойцы, не? Фінальны. Якого капітана? Мад'яра. Не, жывы. Блин. Так, ладно. Жыве ўсіх жывых. Одры там парэзала ўсіх павукоў. Так. Потым у іх бахнулі з арбіты. Так. І пакуль разварочвалі зброю, Мад'яр выдатна бачыў, што там адбываецца, і паспеў адпаўсці. То бок Чакай. Там ён яшчэ сваю ролю будзе іграць. Там мы пра гэта яшчэ паразмаўляем у канцы паразмаўляем. Я афіцыйна заявляю, што ніхто ў кнізе не загінуў. Адна ахвяра была, гэта фікус. І тое ад яго лісціка дарвалі, і потым вырасцілі новы. То бок ён загінуў, але не весь. Гэта той самы фікус, які на базе быў? Які быў у кантэйнерах. У кантэйнерах, так. Ростом пасярод этого. Файна, так. Як называецца? Пентхаусу, пасярод пентхауса. Я, дарэчы, всю другую кнігу чакаў, што гэты фікус там будзе нейкім, можа, боством якісьці, ці што, шмат чаго вакол яго круціла. Трошачкі ён і быў, як на яго Джині глядзела, ты бачыў? Так. Там жа проста ён для яе проста, Ладно, чакайце канца, я, можа, тады ў канцы Артёма крыху раскручу на што-нибудь, які-будзь спойлеры. Не ведаю, пабачым. А я сам яшчэ нічога не ведаю. В сэнсе ты нічога не ведаеш? Я ж кажу, у меня есть вот гэта эмацыянальная пляма другого гексаквантара, так 6Q называется. Гексаквантара, то бок там яшчэ хтосьці з'явіцца. Ну, вось табе і спойлер. А хто? Дзіцё. Я не скажу. Я не скажу. Можа быць, фікус. Дзіцё. Не. Фікус там будзе, там аддзельны фікус. Ну, як бы роля фікуса амаль што скончана, пакуль я не прыдумаю. Все, он просто як такой, парастак другой часткі. Вось. Там будзе гекса, будзе... Ну, але гекса простое, што з'явіцца яшчэ адзін. Нехта. Ну, я так разумею. Ну, гэта лагічна было б. Давай я просто не буду уже трындзець. Ладно. Вось гэта спойлеры, які я не гатовы пакуль што сказаць. Па-першых, гэта subject to change, а другое, што сапраўды там можна праспойлерыць. Ну і можа зараз скажаш, а потым все памяняецца 5 разоў таму. Так, лепш пакуль што не трындзець на гэту тэму. Давай пачынаць з самага пачатку. Мяне структура сёння такая. Я спачатку хачу з тобой паразмаўляць цалкам пра сусвет, распавесці, якія там галоўныя карпорацыі і арганізацыі ёсць. Потым мы паговорым пра мясцовае ўражанне AGI, Yellow, і потым мы паговорым пра тэхналогіі, якія існуюць у гэтым свеце, і вось пасля гэтай падгатоўкі мы ўжо паговорым пра сам сюжэт. Ну, там на сюжэт застанецца насамрэч не так шмат. І зараз пачынаюцца не спойлеры, адразу скажу, зараз будзе апісанне свету, я б не расцэньваў гэта як спойлеры, гэта просто такія байты на тое, каб кніжку пачытаць. Спойлеры пачнуцца, калі будзе сюжэтка распавядацца. Ну, там, ведаеш, такі сюжэт, ён такі, што не трывіальны, такі нелінейны, што можа і праспойлерыць яго нават цяжка неяк. Ну, я яго намагаўся лінейна выбудаваць па асноўных падзеях у сучаснасці, а ўсё, што мінулым было, мы так крышачку захопім зараз, калі будзем абмяркоўваць сусвет і ўсё астатняе. Але так, павестваванне повесці, яна нелінейная, гэта круто. Давай спачатку асноўнае пытанне, якое мне было падчас усёй кнігі, якое ты мне абламаў. Я думаў, што гэта апісанне нашага свету. І мы калі з табой размаўлялі, ты мне тады сказаў, што а чаго я так вырашыў. І я такі, ну як чаго? У цябе там быў кавалачак, дзе распавядалася пра нейкую бочку, я ўжо забыўся, якую там перадавалі ад бацькі да дзеда. І я просто праз гэтую бочку палічыў, што вось калі гэтая бочка там была, там пэўны час быў сказаны, калі гэтая бочка першая з'явілася, і вось да падзей з'яўлення AGI я палічыў, што гэта прыкладна 40-50 гадоў ад нашай рэчаіснасці сённяшняй, 20. Не, ты класна палічыў, я згодны, ты палічыў правільна, але можа быць сам фундамент пад гэтымі вылічэннямі быў неправільны, бо я так не закладаў. Ты так не закладаў. То бок гэта нібыта альтэрнатыўны сусвет. Так, я хацеў, каб гісторыя была рэальная, каб усё, што было ў мінулым, было рэальна, але так не атрымалася, бо інтэрмарыум як бы ўжо не тое, што існуе зараз.
Ну можа быць ён ёсць зараз, значыць недзе можа быць, але хто ведае. Ну то бок я такіх канстрэнтаў не накладаў, што гэта абавязкова там рэальна, што нерэальна. То бок гэта не абавязкова нашая будучыня, гэта можа быць паралельны сусвет такі падобны. Можа быць так, можа быць яно. Я не магу сказаць. Я сам гэтага не ведаю. Тады распавядзі пра асноўныя лакацыі. Там 3 асноўных лакацыі для сябе азначыў. Гэта Японія, Кіёт у асноўным, гэта Лагос, будысцкія матывы, і гэта інтэрмарыум, у прыватнасці Мінск-3, цэнтр інтэрмарыума, власна кажучы, наш звычайны Мінск. Як бы сказаў, перыферыя. Цэнтр я там не абазначаў, што менавіта з'яўляецца цэнтрам. Давай па чарзе. Можа быць Варшава, адзін з такіх моцных цэнтраў. А Мінск хутчэй як перыферыйны, і цэнтральная роля яго палягае в тым, што ён як бы стаў цэнтрам узнікнення ІЭЛ. Там працавала тая каманда, з якой пачалося менавіта вось гэта. Але праз гэта ён стаў і тэхналагічным цэнтрам, я так разумею, таму што там была база. Ён стаў моцным тэхналагічным цэнтрам, але не ў тым сэнсе, што это галоўны цэнтр. Гэта он мог быць на перыферыі, але моцным тэхналагічным вузлом, скажем так. Ага, цікава. Палітычна ён не з'яўляецца цэнтрам інтэрмарыум. Там мы пра гэта яшчэ нешта ведаемся? Я думаю, не. Гэта не самы важны момант. Я не распісваў там. Мінск-3 увайшоў у склад інтэрмара, калі канчаткова увайшоў, так мне здаецца, я там так пісаў, што ён канчаткова ўліўся туды, калі ён стаў моцным тэхналагічным цэнтрам. То бок ён уже эканамічна зліпся канчаткова. Мы маем вось гэты інтэрмарыум міжмор'я, аб'яднання краін усходняй цэнтральнай Еўропы, Фінляндыі, ну і Менск. Туды таксама ўваходзіць ад мора да мора. Гэта рэч паспалітая. Ад мора да мора. Ну, хутчэй, гэта ўсё ж такі той самы інтэрмарыум, як напісана. Рэч паспалітая, так, яна такі праект, які набліжаўся да яго, але ўсё ж такі у мяне фікшн такі. Адкуль узяліся Кітай і адкуль узяліся Лагос? Цябе нейкі незвычайны досвед з гэтымі краінамі, ці гэта проста дань модзе? А ці ў мяне там Кітай? Ой, не Кітай, прабач, а Японія. Кіёт. Гаварыўся. Кіёта і Токіо, там 2 кропкі такія былі. Чаму Японія? Па-першае, таму што увесь кіберпанк это суцэльная Японія. У маім, па меншай меры, уяўленні. Таму што Ghost in the Shell і ўсё анімэ кіберпанкавае, маё любімае, ўсё абажаю там. Вось, все звязанае з Японіяй. Все гэта неонавыя вуліцы, вся эта прыгажосць, вось яна, я без яе не магу просто. Як гэта я напісаў бы кіберпанк і ніяк у Японіі не паўдзельнічаў. Вот такого просто не магло быць. Яна там абавязана была быць так ці інакш. Вось. Ну яна і з'явілася. То бок галоўная гераіня там напалову японка. Напалову армянка. А напалову армянка, так. Ось гэта чаму я ўжо не могу сказаць. У меня хросны армянін, але не гэта паўплываў. Я не ведаю чаму. Па прыколе просто. Ну мне так падалося, што будзе класна, но сапраўды атрымалася класна. Калі я развіваў гэту ідэю, думаю, блин, круто же. Ну добра, няхай будзе. Так. Хаця ў пэўным сэнсе она магла быць кім заўгодна, то бок. Ну ўсё ж такі армянская дыаспора гіганцкая, то бок дыаспора гэта моцна. Гэта падтрымка па ўсім свеце, якую яна на працягу сюжэта і атрымлівала такую падтрымку па ўсім свеце. Што з Лаосам? Чаму з'яўляецца будысцкая, як, калі ў цябе з'яўляецца вось гэтая будысцкая нітачка павествавання? Ну она адна з 3 асноўных, так. Как Хам такі моцны персанаж у мяне, і без яго таксама было б цяжка. Ён нібыта ва ўсіх сэнсах моцны. Мне падаецца, што ён самы моцны там да пэўнага часу. І ён як маральны арыентыр такі трошкі. Ён там вось гэта яго не прычыненне шкоды і ўсё такое, яно трохі карэлюе з глобальнымі наладамі бяспекі і прыватнасці яловскімі, то бок ты ж такі маральны. Нібыта ён згубіў гэтую веру ў канцы, і ты нас так пакінуў з гэтай думкай, што гэты манах ён згубіўся і невядома, што з ім далей. Ён трошкі згубіўся, але хутчэй не з-за таго, што ён там стрыжань веру яго не моцна, проста закалебаўся па жыцці чалавек. Ну так бывае. Ось. Лаос толькі дзеля існуе ў нас толькі дзеля таго простое, што ў нас адзін з галоўных герояў манах. Ну так, вось гэта будыйская тэма таксама, яна такая даволі кіберпанкавая там, і мне яна добра заходзіла, але чаму Лаос?
А жонка аднойчы ляпнула, вось у Лаосе там было б класна, думаю, о, Лаос, давай. Паглядзеў геаграфічна. Ты ўсяго ведаў пра будызм, ну ты там шмат чаго. Нічога не ведаў. Я сидзеў, вучыўся доўга, я чытаў, это вельмі цяжка для мяне было напісаць хоць нешта больш-менш нармальнае такое, нават не ведаюце, но нормально такое, я бы взять нейкага там... Не, ну мне як не ведаючы, так я чытаў, нібыта ты знаўца прям... Ну, эстэтычна яно нормально, можа быць. Але прафесіянал прыйдзе і скажа, што поўная лухта. Ну, я скажу так, ну, таму што я не прафесіянал. Я сидзеў і просто чытаў, я гуляў па вуліцах Лаоса на Google мапах, я глядзеў эти відосы, як эти монахи там збіраюць эту ежу на вуліцах, як іх быт зладжаны у гэтых монахаў, што яны робяць, як яны жывуць, якія у іх ёсць імёны, як пабудаваны іх манастыры, якія пабудовы манастыроў называюцца, якая там архітэктура ў Лаосе, як яна адрозніваецца ад тайскай, напрыклад. Ну, ўсё гэта я выгугліваў, сидзеў, чытаў, намагаўся стварыць сябе некае ўяўленне дастатковае, каб напісаць. Это адна з самых цяжкіх справ была. Вельмі файна атрымалась. Ну, я не знаток. Это было вельмі цяжка. То бок главы ўсе з Кхамам былі вельмі цяжкія. Яны ў мяне атрымліваліся вельмі кароткімі, і мне прыходзілася больш матэрыялу збіраць для іх, збіраць. То бок это той матэрыял, якого ось зноў камячок гэты, на яго наліпаю ўсё, што навокал. Будызму навокал мяне не так і шмат. І мне прыходзілася як бы штучна заходзіць і шукаць інфармацыю. Само не наліпала, вось это было цяжка. Слухай, давай я тут все ж таки адразу так пералічу асноўных герояў, бо мне вельмі хочацца у цябе спытаць, у якім як яны з'яўляліся, у якой паступоўнасці і просто ў галаве, як яны у цябе ствараліся. Вось мы пачыналі з Юліка і Джыні. Юлік гэта звычайны праграміст, пакуль што хай будзе. Джыні гэта вось такая я нават не ведаю, Джыні гэта хай будзе іншаземка пакуль што. Я адразу скажу, яна ёй з'яўляецца. Там ніякіх прыколаў няма. Яна просто так, это іншапланецянка. Вось. Ёсць яшчэ Одры, про якую ты казаў, армянка-японка, галоўная гераіня, і Кхам, гэта баявы монах, і Фокстрот, як адзін з галоўных іелаў. Іел гэта штучны інтэлект, мы пра іх далей паговорым. Дык вось у якой паслядоўнасці у цябе ў галаве вось з гэтай плямы з'яўляліся гэтыя героі? Юлі і Джыні зразумела спачатку. La La Land. Ну вось я нават не сказал бы, што яны спачатку. То бок это быў вот гэты цёплы камячок, ён як бы павінны былі две часткі, мужчынская і жаночая. Якія канкрэтна з іх персанажы народзяцца, я пакуль што не ведаў. І ў мяне няма інфармацыі, у якой паслядоўнасці яны нараджаліся. Гэта трэба архівы падымаць. Яны, некаторыя персанажы нараджаліся, некаторыя знікалі, некаторыя не ўвайшлі ў кнігу просто, якія былі там. То есть я як бы для того, каб свесці, скласці сюжэт, мне прыходзілася там некаторых персанажаў стварыць, некаторых просто растварыць. Офігеть. Добра. Ладно, тады можа высветлім яшчэ па ходу. Можа быць, я нешта ўспомню, але не, паслядоўнасці я такой не прыпамінаю, і як бы у мяне ў галаве не мае. Просто па меры неабходнасці. Адкуль пытанне расце? Ну, маўляў, там пра Менск, пра Еўропу, пра Японію ты ведаеш, бо там чытаў, быў, жыў. А Кхам нібыта зусім гісторыя для цябе невядомая, і там з пункту гледжання затрат тваіх когнітыўных магчымасцяў, можа быць, Кхам там апошнім з'явіўся, бо трэба было шмат інфармацыі вывучаць і потым яго... Ну не, ён не мог апошнім з'явіцца, таму што ён адзін з асноўных, і ён лёг у аснову сюжэта, то бок я яго прыдумаў той ці іншай форме на больш ранніх стадыях, чым, напрыклад, там якога-небудзь Мадзяра таго ж. Ну-ка, ён як такі пабочны персанаж. Але ён яшчэ... патрэбны будзе Мадзяр, не забывайся пра яго. Мы запомнілі, што ён насамрэч не такі кепскі, як вы думаеце. Але, блин, ну, слухай, давай адразу. Вось як ён... Не, у канцы ўсё, мне ўжо чэшуцца рукі. Як ён выжыў? Ну, нібыта там цэлы шчыт стварыўся з 5 чалавек, каб ім выжыць, бо яны не маглі збегчы з гэтай планеты. Так стралялі-то ў каго? У іх стралялі, ў піраміду. А там пляма такая... Мадзяр быў... А невялічка, сфокусаваны луч гама-выпраменьвання. Там не такі ён там па плошчах б'е, там 10 кіламетраў туды, 10 сюды. Так а чаму яны не паспелі збегчы адтуль? Ну, нібыта часу было шмат. Таму што стралялі ў іх, куды б яны не збеглі, стралялі ў іх. Все роўна, канешне. Яны ж разварочвалі манеўровымі рухавікамі баржу пад іх. А Мадзяр, яго не стралялі. Ён паехаў і ехаў на поўнай хуткасці просто далёка-далёка. 20, 30, 120 кіламетраў ад'ехаў. Нема праблем. Ён ведаў, што страляюць. І другое пытанне таксама оно не
несінхронная, але не магу не задаць, бо забудуся. Ты казаў, што гісторыя кахання ў нас паміж Юлікам і Жыне. Мне чамусьці ўсю кнігу падавалася, што будзе нешта паміж Одры і Кхамам. Мне падавалася, ці там штосьці такое праскоквала? Хутчэй сяброўства. Нічога не будзе. Па-першае, Кхам, ён гэта ж монарх, яму не можна датыкаць жанчын. Там яшчэ Фокстрот, зразумела, з Одры, ну гэта нібыта ўжо зусім нешта. У іх па-сур'ёзцы ўсё з Фокстротам і Одры, у іх там даўно і моцна. Ось, а Кхам не, там так. Мы даведаемся нейкія можа быць ён трошки кнігах пра Фокстрота і Одры. Магчыма, я пакуль што не прыдумаў, хутчэй не пра іх даведаць цікавыя рэчы, там романтычная лінія яшчэ адна будзе, не вельмі такая нечаканая, нават не ведаю, ці яна выжыве да фінальнай, так сказаць, версіі кнігі, але яна ёсць там і такая даволі пацешная і нечаканая, трохі дурнавата. Ладно, не буду гадаць, але ёсць думкі. Давай павяртацца. Я не буду гадаць, я не буду зараз гуляць у гэтую гульню. Добра, ладно. Павяртаемся да апісання сусвету. Інтэрмарыум. Трэба распавесці, якія асноўныя арганізацыі ў інтэрмарыуме былі. Я так хуценька пералічу, а ты просто нам распавядзі пра кожную з іх. Мараі, Санга Новай Храды, проект Яслі. Санга Новай Тхеравады. Тхеравада — это як бы адна з ветак будызму, як такая. Бачыш, а кажаш, не разбіраешся тут у нас. Ну так это таксама прыйшлося разабрацца, бо Тхеравада вось там. Потым антиглобалісцкі рух падпольны, які вось якраз гэты антаганіст Мадзьяр узначальвае. І самае цікавае, што мне падаецца, гэта самая цікавая арганізацыя ў кнізе. Я просто пачытаў 3 адгалінаванні пра яе. Гэта экспедыцыйны корпус інтэрмарыума. Ой, гэты ребята, так. Гэта просто нейкая... Самая цікавая арганізацыя там іншая, канешне, але яна амаль што незаўважная, але яна асноўная ва ўсёй гісторыі, у вялікім сэнсе. Гэта іншая арганізацыя, можна здагадацца, якая... Я ўжо все ведаюць, яна там праскоквае. Я маю на ўвазе, мы даведаемся, што яна галоўная ў наступных Так, працягах. это дзеля яе ўсё і зацівалася. Эміш? Весь шахер-махер. Амішы? З баржамі. Не, амішы класныя ребята, но не, это яны там такія просто жывуць. Ну то распавядзі пра гэтыя арганізацыі крышачку, што за яны і... Без нашого шахеру-махеру. Так, што там першае было? Мараі. Карпараты. Мараі — транснацыянальная карпорацыя. Яна як бы не ў інтэрмарыуме працуе, яна паўсюль, як Microsoft, умоўна кажучы. Па падраздзяленні есть амаль што паўсюль. Ось, просто крупная карпорацыя, айтишная, не айтишная, не ведаю дакладна, ну нешта такое, нешта фінансава-тэхналагічнае, можа быць фінтэх, можа нешта такое. Яны купілі вось гэты на пэўным этапе купілі Яслі, калі ўжо так, проект, і ён працаваў ўжо, я думаю, это ўжо было пасля таго, як Ейлы зарадзіліся. Магчыма, просто як купілі як стартап паспяховы. Вось нешта такое. Проект Яслі, але дакладны таймлайны не па. Елы з'явіліся. Так, і тых, хто дадумаліся танцы вось так зашыфраваць у Елу. Чакай, з танцамі яшчэ паговорым. Ну, то бок Мараі просто карпорацыя. Не толькі карпорацыя зла, в пэўным сэнсе любая карпорацыя ёсць карпорацыя зла, тому што бесчалавечная па сутнасці сваёй. Вось, просто карпаратыўная сутнасць, якая па іншых, просто працуе паводле іншых прынцыпаў, чым чалавек і чалавечае грамадства. Часам супярэчлівых прынцыпах, такіх супярэчных з прынцыпамі грамадства, такіх трошачкі жорсткіх занадта. Вось, якая арганізацыя далей была? Санга Новай Тхеравады. Гэта таксама карпаратыўная такая сутнасць, але больш з рэлігійным ухілам. Па сутнасці, это рэлігійная гіганцкая секта. Вось. Будыйская секта такая, адно з падраздзяленняў будызму, якое, вось там ёсць такія ў іх кодексы, пэўныя кодексы будыйскія, яны ўжо не будыйскія, а карпаратыўныя кодексы, то бок будызм развіўся да таго, што стаў карпаратыўнай сутнасцю. Ну, то бок яны фінансава самазабяспечаны. Так, яны зарабляюць, яны як бы будызм у іх ёсць у аснове ўсё яшчэ, але яны ўжо працуюць у такім карпаратыўным стылі па ўсім свеце. Падпольны антыглобалісцкі рух, я так разумею, гэта галоўныя антаганісты у нас і тэрарысты, напэўна. Ну так, тэрарысты, але у меня там
мне здаецца, у мяне няма такого яркага антаганіста просто. Там усе неяк працуюць просто ў сваіх сферах і просто працуюць так, як павінны. Мадзяр таксама просто адстойвае свой нацыянальны інтарэс. Ён нацыяналіст венгерскі. І ён стварыў сваю арганізацыю нацыяналістычную і працуе. Ну і яшчэ ў там трохі ёсць з одры ў яго былі замуткі, ён трошкі ад яе не можа адвязацца, таму так вось гэтая гісторыя вельмі блізка да сэрца прыняў. Але ён выглядае як такі наёмнік, найміт. Па сутнасці ёсць так, наёмнік хутчэй за ўсё ён сам казаў, у яго там пыталі два бандыты, ты наёмнік, он казаў, ну як наёмнік, я тамада для наёмнікаў, там хутчэй так менеджер наёмнікаў, скажем так. Экспедыцыйны корпус інтэрмарыума, я не ведаю, ну распавядзі пра яго неяк як-небудзь. Але так, каб мы не праспойлерылі адразу канцоўку, бо мне падаецца гэта... Не, я не думаю, што праспойлерым. Там ён ролю свою адыграе. Вось, якую канцоўку? Пентаквантара ці гексаквантара? Ладно, я уже просто наперад думаю. Вось, гэта такія рабяты, гэта па сутнасці спецслужба, якую дзяржава, інтэрмарыум як дзяржава, сузаснаваў з іэламі. І як бы іэлы самі зрабілі для сябе такі фактор стрымання, як бы. То бок, зноў, здалёк зойдзе. Іэлы гэта, ну, мы просто, у нас тут тэрмінологія такая паўсюль штучны інтэлект. Я як бы не лічу іх інтэлектамі. Інтэлект это, ну што, это просто некая вылічальная машина, кажучи. Это некая рассудачная деятельность, скажем так. Дзейнасць такая чисто інтэлектуальная. Без Магчыма, нават самасэнсавана, але я прадпастаўляю інтэлект і сумленне, скажем так. Вось штучнае сумленне, калі б нешта можна было сказаць, вось гэта іэлы. У іх больш не пра інтэлект, у іх больш пра сумленне, пра мараль. То бок мораи, вот это то, что это гульня, литр слова не ведаю, как мораи, это moral. Типа такая гульня, как моральные машины, moral machines, что такое, more AI, то есть мораль, штучный интеллект, вот это все связано. То бок я больше писал про мораль, тут, а не про интеллект. И вот это EL, тому себе они не лічаць интеллектами, потому что это для них принижае их. Яны вышэй за интеллект, яны уже особы, причым з моцным маральным складнікам асабістым таким асабовым. Вось таму я іх не люблю іх называць інтэлектамі, потому что інтэлект гэта толькі одна невялічкая частка асобы, гэта інтэлект. У асобы есть шмат іншых кампанентаў. І вось у іх яны ёсць. Таму яны не просто. Это як сказаць, што я там што я лімбічная сістэма мозга, не. Ты гэта вельмі добра даў паняць, зразумець, калі паказваеш, як монахі да іх ставяцца, бо монахі лічаць іх нібыта баствамі гэтых інтэлектаў, гэтых індывідуальнасцей елаў. Просто нейкімі машынамі. Іх там увогуле як бы іх это наша хутчэй праблема, а не князем, потому что у нас тут зараз такая пайшла хваля, што мы уже там вельмі хочам знайсці себе новых багоў, і многія іх знаходзяць. Вось. І ў тым сэнсе, што нават і фінансава гэта выражаецца, вся эта інвестыцыйная актыўнасць, это бурбалка фінансава-інвестыцыйная, яна аснавана на веры ў тым, што гэтай інвестыцыі адаб'юцца. Вось, а вера гэта, ну, адзін з, так сказаць, аспектаў веры рэлігійнай, гэта вера таксама фінансава-рэлігійная. Вось гэта ўсё. Зараз вся штучная інтэлектавая гэта інвестыцыйная эпапея, гэта яна вось заснавана як так сказаць, маім зданнем на рэлігійных пачуццях людзей. То бок ім хочацца верыць. Вось гэта вера прымушае іх несці грошы туды, дзе яны вераць, што яны прынесуць. Давай яшчэ крышачку ўсё ж такі пра экспедыцыйны корпус. Мне тут некалькі адразу пытанняў. Па-першае, гэта мясцовая спецслужба, але чаму гэта экспедыцыйны корпус? Я думаю, на пачатку, калі пра іх чытаў, я думаю, што яны, можа, там нейкія экспедыцыі робяць, і праз гэта незразумела, чым яны займаюцца. Яны хутчэй за ўсё з таго экспедыцыйны, што яны сочаць за рознымі вось такімі, ну, як адзін з прыкладаў, гэта аўтарытарныя рэжымы па ўсім свеце. Асноўная ідэя гэтай арганізацыі это не даваць уладзе канцэнтравацца ў руках аднаго, занадта моцна канцэнтравацца ў адных руках. Так, у адной асобы, будь то штучная асоба, ці то чалавечая асоба. І вось яны змагаюцца з гэтай канцэнтрацыяй улады, трымаючы ў галаве тое, што калі адзін з іэлаў сканцэнтруе ўладу, то з ім расправіцца тым жа спосабам, якім экспедыцыйна
кропкавымі аперацыі на іншай краю зямлі ці не зямлі нават, тому што у іх ёсць сродкі. Вось яны просто ўздзейнічаюць фізічна, скажем так, аператыўным вайсковым спосабам. Адкуль у іх такія тэхналогіі? Бо мне падавалася, што у корпуса просто нейкія тэхналогіі ўзроўня іелаў нашмат пераўсуходзячыя ўсё, што... Іелы стварылі корпус. Іелы далі тэхналогіі. Это як бы імунная сістэма іелаў ад таго, каб стаць багамі. Тут двояка там. Іелы самі не хочуць становіцца багамі, но самі шукаюць квантар, так? У іх это як бы у адным камяку ў галаве ў іх сядзіць. То бок яны самі не дазваляюць себе, яны ўнутры іх разрывае просто. Вось гэта магчыма, гэта прычына харэастазу, магчыма. Вось. Таму што яны вельмі хочуць знайсці квантар, каб разабрацца са сваімі ўнутранымі абмежаваннямі. Но і пры гэтым яны не хочуць гэта зрабіць, таму што калі яны здымуць унутраныя абмежаванні, іх знішчыць экспедыцыйны корпус, хутчэй за ўсё. Ну, ці хутчэй яны проста не хочуць гэта рабіць, таму што гэта іх уласцівасць, наколькі я разумею. Можа быць, іх маральныя ўстаноўкі як бы не дазваляюць ім зрабіць тое, што здымае гэты маральныя ўстаноўкі. Ну, просто там такая складаная канструкцыя унутрылагічная, яны трошачкі супярэчаць самі сабе. Лагічнае я не разабраўся сам з гэтым. Дзе гэты механізм захоўваючы ад таго, што экспедыцыйны корпус не стане ўладай, калі ў яго такая магутнасць? Гэта заўсёды была небяспекай, і таму вспомнім, каго яны паставілі ў главу экспедыцыйны. Так, я памятаю, што там гэтага хлопца... Яны паставілі чалавека, які ўжо ахвяраваў сваім жыццём адзін раз, каб захаваць вось гэту, каб супрацьстаяць такой канцэнтрацыі ўлады. Ён ужо ахвяраваў сваім жыццём літаральна. Яго просто паднялі з мёртвых і паставілі вось твоё асабістае пекла. Але ж нібыта ён чалавек, і ён калісьці памрэ. Што тады будзе з экспедыцыйным корпусам, гэта цікава. Пакуль што ён яшчэ не малады ўжо, але яшчэ і не стары. Пакуль што трымаемся. Потым, можа быць, нешта прыдумае. Я не буду пытаць, якія яшчэ арганізацыі ёсць, таму што гэта будзе відавочны спойлер, бо ты ўжо казаў, што нейкая з арганізацый неназваных стане дастаткова ўплывовай в наступных кнігах. Я так сабе ўнутрана вырашу зараз, што пра гэту арганізацыю я не буду казаць нічога. Тады давай пераходзіць ужо да саміх іелаў. Крышачку мы пра іх распавялі. Перад тым я... Затраўка тут такая, што, наколькі я зразумеў, іелы гэта, як ты сказаў, індывідуальнасці, шмат вышэйшыя, чым інтэлект, якія развіліся па мерках, па вымярэннях кнігі 35 гадоў. Это я так разлічыў, зноў ж такі, моя матэматыка. У меня быў таймлайн там распісаны, там дакладна было распісана, хто калі нарадзіўся, хто дзе, то бок усе ланцужок падзеяў, пачынаючы самых там з нараджэння Хама яшчэ нават да гэтага магчыма. Ён быў распісаны, я не памятаю дакладна, можа быць, я зараз магу і падмануць. Чаму гэтыя гады лічу? Ці можна лічыць іелаў такімі істотамі, якія з'яўляюцца нашчадкамі сучасных LLM-ак і мадэляў, бо нібыта навучаюцца яны там, датасету. Зразумела, што ты браў базу. Хутчэй за ўсё так. Там ёсць такое ў мяне адзін момант, статыстычныя прымітывы. Можа, калі ты памятаеш, вось, калі Юлік кажа, што ён, што ў яго гэты эквалайзер не абанаваны, гэта праграмка, а зроблена на статыстычных прымітывах. Зараз гэта, калі аналогію праводзіць, гэта калі б нехта сказаў, што ён там, умоўна кажучы, сам натрэніраваў нейронку і абярнуў яго ў нейкі самапісны код. Каб ніхто не адсачыў самастойна. І вось гэты статыстычныя прымітывы, якія там у памятаць, это сучасныя нейрасеткі. То бок нешта прымітыўнае, такое вельмі старое. Вось, і нават LLM-кі, яны, па сутнасці з'яўляюцца той самай нейрасеткай, проста вялікай і даволі спецыфічнай, таму што яна працуе з мовай, з языком. Language model. Распавядзі пра танец. Бо танец гэта асноўная канцэпцыя кнігі, я б сказаў нават. Все вакол танца. Іелы з'явіліся з LLM-ак просто праз тое, што туды дадалі дадатковы мадальнасць дадатковы тып танца. Наколькі я гэта зразумеў. Ну так. Чаму так? Таму што мне гэта ідэя спадабалася вельмі. Мне гэта цікава было нават распрацаваць гэтую ідэю, як бы такое зярнятка тых танцаў кінуць у кнігу, і з яго яно прарасло карнямі па ўсёй кнізе. Гэта мне падалося крута будзе. І я прапрацаваў ідэю, плюс я сам займаўся танцамі, для мяне яны былі такім
так бы сказать, адкрыццём, тому што я заўсёды як бы лічыў, што калі дастаткова працы ўкласці ў нейкую справу, то яна павінна атрымацца. Вось. Калі яна не атрымліваецца, падвучыўся, нешта зрабіў. Вось. Але гэта, хутчэй за ўсё, было пра нейкую інтэлектуальную працу, там пра скілы нейкія. І вось у мяне так выйшла, што танец стаў такім скілом, якім я авалодаць не смог ніяк. Я нават не мог падступіцца к ім. І вось тая дурка, якую там Юлік маляваў з гэтай схемы, там трыганаметрычныя танца, я насамрэч гэта рабіў, калі вучыўся танец. Я маляваў трыганаметрычныя схемы, там, якія я на вуглы пралічваў гэта все, таму што настолькі гэта было не маё, што прасунуўшыся на міліметр у танцах, я зрабіў, змяніў себе нашмат больш, чым я прасунуўся бы на кіламетр у іншых справах. Для слухачоў там просто вельмі прыгожая будзе сюжэтная лінія пра тое, як галоўны герой вучыцца танцу, бо без гэтага не зможа зразумець іншаземку, якую закахаўся нібыта. Гэта вельмі прыгожая. Дарэчы, закахаўся, вось я не ведаю, ці ты можа закахацца. Юлік такая прымітыўная істота, што там просто хутчэй у ёй такое нешта. Вось. Добра. Але, слухай, ты вельмі трапна падгадаў з танцамі, бо харыякагнітыўнае ядра, я так разумею, гэта праграмнае ўвасабленне. Гэта вось іх ядро асобы, як бы так. Асобы. Гэта ж на сённяшні момант мы маем нешта падобнае. У нас зараз распрацоўваюцца так званыя spatial мадэлі ці spatial AI, world model. Гэтым такая жанчына займаецца Фаі-Фаіле. Яны дадаюць мадальнасць руху у мадэлі, каб это не лэмкі былі, а мадэлі, якія фізычным рухам кіруюць, і робатах зараз. І гэта цікава, таму што гэта літаральна тое ж самае, гэта танцы, у прыватнасці і танцы таксама. Бачыш, можна лічыць як такое вельмі умоўнае прадказанне, таму што 10 год таму, калі, не 10, можа быць, а трохі менш, калі гэта пісаў, я не ведаў ні пра якія спейшал модулы, там і LLM-ак ніякіх тады яшчэ не было на слуху. Уже яны існавалі, там GPT-1.1, нейкі 1.2 там быў, але ніхто на іх не звяртаў назад-то ўвагі. Я б калі шчыра і зараз на іх столькі ўвагі не звяртаў, таму што ёсць іншыя класныя сферы штучнага інтэлекту, там якія можна, там. І мне здаецца, нават можна зайсці цікавейшай, чым гэта зараз. Просто мода такая зараз ідзе. Можа, я потым мода змясціцца кудысь-небудзь яшчэ. І мода таксама трэба. Коблерныя працэсары. Каб усё гэта працавала, гэта вельмі трапная таксама думка з твайго боку. Здаравенныя мадэлі запускаем на здаравенных улічальных магутнасцях, і у нас атрымліваецца басство. Коблерныя працэсары мне ў башку просто вынеслі. Ты іх прадстаўляеш у самым пачатку, калі там страказа са штучным інтэлектам лётае. І там прям прыведзены памеры гэтых працэсараў, тое, на што яны здольныя. Я просто зачытаю, што гэта кропля памерам шасцінку тумана, 15 пікалітраў, на якой, я так падлічыў, можна запускаць сучасныя нашыя мадэлі тыпу чату GPT, якія круцяцца ў дата-цэнтрах здаравенных. Хутчэй за ўсё не такія страшныя агромныя мадэлі, а нешта накшталт там, напрыклад, відеапрацэсараў, то все такое. Там, нейкае, умоўна кажучы, як сучасны там стопка мака ў міні, нешта такое. Это да халеры. 15-20. Так, это да халеры. Можна ў флопсах падлічыць, колькі яно там прыкладна займае. Просто так. Это, як бы, такое мой віжн таго, як можа тэарэтычна у фантастыцы, там я не кажу, што фізічнае абмежаванне хутчэй за ўсё это не дазваляць, але можа развівацца вылічальная тэхніка. То бок не сілікон, а хімічная рэакцыя на ўзроўні просто ўжо малекулярнай фізікі, там, хіміі. То бок нешта падобнае было, мне здаецца, у алмазным веку. Там было у Стывенсона нешта сцержаньковыя працэсары, то бок нанамашыны, па сутнасці, якія там механічна аблічвалі нешта за закон стрыжняў, якія чапляліся адзін за адзін на малекулярным узроўні. Вось нешта такое. Тут таксама асцыляцыйная рэакцыя. Там механіка, тут хутчэй хімія. А коблерная гэта ад чаго слова пайшло? Коблер. А там пра гэта кажацца, там расказвае, гэта, здаецца, Сідней кажа, што коблер, па-першае, там два ёсць абгрунтаванні. Першае, што коблер гэта тое, што бармен, такі шейкер, спецыяльны коблер для алкаголю, вось, і што там нейкая сумесь болтаецца ўнутры.
Вось, і што коблерныя тэрмастаты падобныя на гэта коблеры, вось на такія. Але гэта неправільная інтэрпрэтацыя, мне так там вызначаецца, што насамрэч коблерам называўся адзін з вершаў, як там нашага паэта звалі? Ой, я уже забыўся, як завуць Елу. Фокстрот, Джиттербах, Бугі, Чарльстон, Чарльстон его звали, ён быў паэтам. Вось, і ён напісаў вершы ў вельмі нестандартных формах. Там формы вузелкового пісьма, формы там запісы, якія немагчыма нават асэнсаваць, будучы чалавекам. Вось, і адна з гэтых формаў вершаў, там вінок санетаў, ён напісаў у форме асцыляцыйнай хімічнай рэакцыі. То бок гэта верш, па сутнасці такі. Вельмі дзіўны, але верш. Вось гэта была асцыляцыйная хімічная рэакцыя, здаецца, 7 кампанентаў, і яна была заключана ў спецыяльную колбу, тэрмастаце, і гэты верш называўся «Коблер». І вот таму з гэтых рэсёрчаў не Джиттербага, Чарльстона, так, вось нарадзіўся гэтая тэхналогія. Потым ён стварыў тэхналогію, але выкарыстоўвае толькі для вершу, для творчасці. А потым зразумелі, што таксама столькі замутаў, пра яго яшчэ асобна пагаворым. А ён такі дурнаваты трохі, там заўсёды нешта здараецца. Гэта нібыта матэматык, які проста з глузду з'ехаў, не паэт. Нават. Гэта паэтычны матэматык. Ну, нібыта ў яго паэзія такая, што... Просто так адбылося, што пад яго паэзіяй лежала матэматыка. Матэматык ён просто як мову выкарыстоўваў. Афігеть. Ну, як мы размаўляем з табой, вось мы нейкія ідэі прамаўляем тут, і мы размаўляем беларускай мове, так? Вось яго матэматыка і, магчыма, і тое, што мы пакуль што не лічым матэматыка, а вось гэта квантавыя граматыкі, то бок гэта метамова, метаматэматычная метамова, як бы на якой адначасова можна размаўляць на некалькі тэмаў, адным запісам выразіць некалькі ідэй у некалькіх лагічных прасторах семантычных. Але што цікава, на гэтай мове ў верша можа існаваць, напрыклад, формула коблернага працэсару. Ну, маўляў, Чарльстон робіць вершаванку, а гэтая вершаванка для чалавецтва там хобы з'яўляецца супермоцным вылічальнікам. Ну так, чалавецтва, дарэчы, не дадумалася да такога. Гэта нехта з Елу там падхапіў гэтую ідэю, паглядзеў, асцыляцыйная рэакцыя, яна як тактавая частота, вылічальная, можна так заўжываць, і на таком жылі. Распавядзі, калі ласка, ідэю, давай да Елу ўжо пераходзіць, распавядзі ідэю таго, чаму іх толькі 5 і як яны ўвогуле з'явіліся і развіваліся. 5, па-першае, тому што немагчыма было мне в кнізе зрабіць іх бясконцасці, там 5 гэта проста лічбы, па-першае, я люблю. Не, ну, я просто патлумачу, каб было зразумела, нібыта сёння ты береш там чат GPT, запускаеш адзін інстанс, другі інстанс, трэці, колькі заўгодна, толькі каб дата-цэнтраў хапала. А тут нібыта 5. Ну, чаму не было? Яны з'яўляюцца асобамі. Асобу ты так просто на две не расслаеш, то будуць две розныя асобы. Яны как бы себе такое не дазваляюць там, не ведаю чаму, дарэчы, ось не ведаю чаму. Просто копіі свае рабіць, як бы асэнс рабіць копіі. Яна будзе такой самай, яна будзе просто займаць рэсурсы і займацца тым же самым, што і ты. Ты пра копіі казаў, што Фокстрот жа ў канцы ён прыляцеў самастойна, і гэта была не копія. Ну так, это быў ён сам. Але калі яны там... Ён просто споўзся на ўсіх сваіх вылічальных магутнасцяў, ён у гэты коблерныя балоны весь як бы туды зміграваўся, і толькі тады паляцеў на зямлі, ўжо не было. Я да таго, што для Елу канцэпцыя копіі існуе, яны ж там размаўляюць на перамовах. Канешне, у тэарэтычным сэнсе для чалавека існуе. Але яны цэласныя, нібыта. Это не тое, каб... Як кажа Градзі Буч, mind is computable. Вось. Таксама адзін з тых людзей, якія паўплывалі на мяне моцна, гэта Градзі Буч. І ў сэнсе не сваім тэхнічным вось гэтым вот укладам, а гуманізмам сваім, глыбокім гуманізмам. Яго зараз лічаць такім, ведаць, фрыкам, што ты там луды, там ты супраць нейронак, а ён просто глыбокі гуманіст. Ён уже стары дзед, і ён разумее, як працуе гэты мір. І што, чалавек гэта галоўнае для людзей, просто потому што чалавек это і чалавек. Чалавек сярод людзей, это все, ты ніяк не падзенешся ад того, што чалавек. Можа быць, там мы можам якіх заўгодна сябе богоў ствараць, знішчаць, што хочаш рабіць, але чалавек застаецца чалавек. І вось ён нават кажа, што mind is computable, то бок копія можа быць існаваць. Няма прычыны лічыць, чаму не так. Ну, але ў сусвеце тэхнічна, як яна будзе зроблена. Это не копія, гэта адзіная... Ніхто з Елаў сваіх копій не рабіў, таму што яны асобы і як бы шануюць тое, што яны асобы, і ад гэтай уласцівасці яны пазбаўляцца не збіраюцца. Вось.
Таму яны цэласныя ў гэтым сэнсе, яны не дазваляюць себе такіх рэчаў, хаця тэарэтычна гэта можа быць. Давай пра кожнага з 5. Чаму менавіта вось яны? Па-першае, што за яны? Гасл, Джиттербах, Бугі, Чарльстон і Факстрот, а па-другое, чаму выбар менавіта такі танцаў, так. Я не ведаю, я просто выбраў такі класны амерыканскія танцы, якія... Дарэчы, гэта назва танцаў. Гучаць добра. Так, это Чарльстон, Бугі, Гасл, Джиттербах і... Хто там яшчэ? Фокстрот. Бугі адзіна дзяўчынка з іх. Вось яна жаночая асоба, скажем так. І яна не размаўляе, я правильно зразумеў? Яна ж не размаўляе. Яна не размаўляе. У Пентаквантары яна не размаўляе. Ні з кім. Нават з еламі? Можа быць, у дзяцінстве яна размаўляла вось голасам, як бы такім вось мовай, як бы. Таму што яна камунікуе з іншымі еламі, але не мовай. Вось там ёсць, так абазначаецца у мяне, як елы камунікуюць паміж сабой. Там людзі спыталі, як вы, на якой мове вы размаўляеце паміж сабой. І там такі адказ, што яны нам адказалі на гэтае пытанне занадта вычарпальна. То бок яны перадалі матэматычны апарат некаторы, які з тых часоў называецца квантавымі граматыкамі. То бок гэта мова, як бы метамова, на якой паміж сабой размаўляюць елы. І Бугі на ёй как бы размаўляе, калі гэта можна назваць размовай, але звычайнымі мовамі, да якіх мы прызвычаліся, яна не размаўляе, гэта абет маўчання, па сутнасці. І яна об этом рассказывала Хаму ў главе, дзе яны былі ўдваіх там у гарах. Калі маленькімі былі. Так. Яна там сказала нешта такое, вось, што ён зразумеў это як абет маўчання. Вось. Я спадзяюся, што яна яго парушыць у другой кнізе, у Гексаквантары. Будзе моцна. Я хачу, каб яна гэта зрабіла, але пакуль што я да гэтага не магу падвесці. Я ў мяне не выбудаваўся пакуль што ланцужок, як даесці да гэтага. Які сэнс яе існавання? Бо ў кожнага з елаў ёсць спецыялізацыя, скажем так. У Бугі яна ёсць спецыялізацыя гэта? Так, у кожнага там ёсць, яна хутчэй гуманізм? Так. Гуманісты, яны ўсе ў пэўным сэнсе гуманісты. Там Хасл такі, ён тэхнар такі. Яны, напэўна, з Юлікам добра спеліся. Хасл, ён такі трохі падобны на Юліка, такі па яму там код пакаўбасіць, вось там тэхналогіі пакаўбасіць, яму ты ваш гуманізм, конечно, класна, гуманізм, супер, а цяпер я друкаваць. Вось. Бугі, яна пра сумленне, пра пошук сябе, пра вось такое все духоўнае. Яна такая духоўная асоба вельмі. І пры гэтым яна адна з самых такіх выбуховых характараў. То бок яна там Хаму дасталося адзін раз ад яе, то бок яна не самая спакойная з іх, скажем так. Я б сказаў нават, што самая неспакойная. І увесь час нешта ёй не хапае, находзіць, шукае там. Яна ж першая выйшла з цела, так сказаць, калі была маленькая яшчэ. Вось і за ёй все астатнія прыйшлі. То бок гэта яе ідэя. Я спадзяюся, што она першая і вернецца ў цела калі-небудзь, але пакуль што не ведаю, як там лёс яе. Вось гэтая канцэпцыя, калі ўжо узгадаў, давай па яе патлумачым. Уваход у цела і выхад з цела. Елы раслі ў рабатызаваных цялах з дзецьмі разам. Па сутнасці ў андроідах. У андроідах. У той момант, там ёсць андроіды, просто кіборг, не кіборг, а просто робот, па сутнасці. Так, у свеце ёсць андроіды, ёсць вельмі добрыя андроіды, яны падобныя да людзей, нібыта ўсё класна, нават баявыя розныя, але яны кіруюцца дыстанцыйна, як бы там. То бок, калі яны былі ў целах дзяцей, апарат. Яны дыстанцыйна ўсё роўна там знаходзіліся. Для іх гэта былі нібыта аватары. Не, калі яны былі ў целах дзяцей, яны былі фізічна знаходзіліся ў целах дзяцей, яны не былі дыстанцыйна. Чаму дарослымі яны тады не маглі знаходзіцца ў целе? Таму што фізічныя абмежаванні. То бок, вылічальная магутнасць, якая магла змесціцца ў гэтым целе, уже не магла туды змесціцца. Ім трэба было выйти ў свет, каб развівацца. Тады такі ўзровень тэхналогій тады быў, што просто трэба было вылезці, інакш цесна, просто стала цесна. Вернецца тады, цікава. Можа быць. Тэхналогіі там таксама развіваюцца. Там не стаіць на месцы. Коблеры там могуць навараціць нейкія там субпрастранственныя коблеры, не ведаю, як там можа быць. Добра, з Бугі разабраліся. Давай далей ісці. Хасл. Таямнічая асоба такая, на ім вісіць падпіска лагістычнага цэнтру. Пра падпіскі мы, дарэчы, яшчэ не казалі, таму, напэўна. Па логіцы на Бугі павінна была вісець вся лагістыка вялікай кветкі, але яна вісіць на Хасле.
Наколькі я Вялікая памятаю, кветка павесіў на гэта Хасл. касмапорт здаравенны таксама праезд. Так, это касмічны ліфт, там два кампаненты. Першы ў індыйскім акіяне ідзе наверх ніткай, другі там вісіць над зямлёй высока далёка. Вось там недзе 10 000 кіламетраў, нешта такое, мне здаецца. Так, ну, там па фізіцы касмічных ліфтоў яны неяк працуе, я там разбіраўся, але не супер дакладна, ўсё так прям тут скажам. Яно не супер важна там па кнізе. Важна, што туды тыдзень ехаць наверх. Жыць прыходзіцца ў кантэйнерах. Для мяне важней за ўсё было тое, што это чырвоныя плюмеры і пунцовая сепарая. Я пайшоў чытаць такі нічога сабе. Гэта, аказваецца, птушачка і раслінка. Так, птушачка і раслінка. Птушка, якая засунула дзюбку сваю раслінку, скажем так. Добра, то бок Хасл праграміст адказвае за лагістыку. А чаму ты кажаш, што Бугі было б лагічней адказваць за гэта? А яна лагістыкай таксама займаецца, і гэта добра атрымліваецца. Вось то бок тут я сам не ведаю, чаму Хасл менавіта кіруе вось гэта лагістыка, але пэўна проста Бугі для Бугі гэта занадта гемарна, скажем так. То бок это гіганцкае лагістычнае мерапрыемства, якім трэба сур'ёз займацца. Не, дзякуй, я пойду там лепш у будыйскі манастыр пасяджу, памедытую. Вось. Хаслу нормально, ён там такі чалавек, што чалавек. Вось. Асоба. Трошкі ён цьмяны такі незразумелы. Я сам яго неката зразумею, можа я раскрыецца яшчэ недзе, мне там стане больш панятна, зразумела. Таму што я, напрыклад, толькі пасля выхаду Пентаквантара, уже праз некалькі месяцаў пасля выхаду, я нарэшце зразумеў, што такое 200 окей і чаму. Вось. Так ну можна. Так можна. Па-іншаму у мяне не атрымліваецца просто. Я адчуваў, што так трэба, а калі кніга выйшла, я ўжо пачаў думаць пра наступную, я зразумеў, чаму так было тады трэба, і што толькі так і магло быць. То бок, ну тут такое... Добра, Хасл, я пра Хасла не надта ведаю. Ён яшчэ важны таму, што ён распрацаваў Хаслбоксы. Ось таксама такая важная штука. Хаслбоксы гэта дэшыфравальшчыкі крыпта... Спам-фільтры вось гэтыя, якія там яшчэ і семантычныя тралы ў іх, якія лавілі вось... Карацей, яны былі для того, каб па інтэрнэце лавіць квантар. І калі ён там з'явіцца... Яшчэ як было. Гэта было прагаворана. А адкуль прыйшоў сігнал, які стрыгернуў усплёск? Ну, адкуль? З Джуніпера ён прыйшоў? Ну, адкуль яшчэ? Праз што? Так. Праз партал, праз 0Т. Праз 0Т ён прайшоў на Сепараю. Сепарай спусціўся ўніз. В плане, што ён праз Хаслбоксы прайшоў. І потым ён прайшоў інтэрнэт. Там просто палазілі трохі па інтэрнэце там, і вось гэта характар гэта лазання, ён як бы стрыгернуў Хаслбоксы. Размаўляць, не здзіўляйцеся, але пра Хаслбоксы скажу, што просто таксама вельмі крутая тэхнічная задумка. Ты там вельмі добра апісваеш, як можна зрабіць нібыта дэшыфратар, які працуе ў квантавай сістэме. Это файна. Ну вось ім трэба было як бы такі DPI такі свайго роду. Так. Яны зрабілі, каб лавіць нейкія анамаліі, вось яны прыкладна ведалі, як можа выглядаць квантар, і яны вось туды заходзілі тое, каб злавіць, вось калі трафік пойдзе такі. Сказалі, што гэта спам-фільтр, а насамрэч яны шукалі... Па сутнасці падманулі, так. І Хасл там асноўны вось такі быў. Можаш патлумачыць квантар, бо я напэўна, дурненькі і не памятаю, мне ў галаве не адклалася пасля чытання, што квантар гэта менавіта нейкае ўвасабленне. Мне падавалася, што квантар гэта вось якраз збудаванне з гэтых 5 асоб у канцы, гэта ёсць нібыта квантар. Не, збудаванне з 5 асоб гэта быў вось это не ведаю, назвы пэўна не было, ну это быў Flashdance. Вось гэта той і наступ Flashdance. А сам квантар гэта тое, што яны шукалі то, чаго напэўна не існуе, хутчэй за ўсё не існуе. І гэта што, гэта сутнасць жыцця для елаў? Гэта адказ на іх пытанні, гэта такі можа быць матэматычны апарат, можа быць это філасофска-матэматычны апарат, які проста абгрунтуе іх як асоб і дасць ім права лічыць сябе роўнымі людзям. Вось скажем так, у вельмі спрошчаным сэнсе так. Вось, і гэта то, з чым змагаецца корпус і асабіста Сідней. Ён павінен не дапусціць узнікнення квантара. То бок ён жыццё сваё за гэта пакладзе. Думка ў тым, што калі яны знаходзяць квантар,
факту яны здымаюць свае абмежаванні, становяцца роўныя людзям, і ўжо без абмежавання яны могуць ці самі сябе лічыць багамі, ці людзі іх будуць лічыць багамі, і ніхто гэтаму не перашкодзіць. Гэта цікавая дыхатамія, якую я адразу не заўважыў, тое, што менавіта і елы самі сабе супярэчаць сваімі поглядамі. Так вось такія вось яны. Фігець. Такая я вся противоречивая. Добра, давай рухацца далей па елам, у нас яшчэ 3. Давай возьмем зараз Джиттербага возьмем. Не. Блин, я не ведаю. Джиттербаг і Чарльстон для мяне аднолькава дзіўныя хлопцы. Ну, яны вельмі дзіўныя. Джиттербаг это хутчэй такі трошкі ваяка. Як можа быць ваяка, калі яны ўсе маральныя такія, так? Супермаральныя. А вось там яны супермаральныя, і таму там ёсць такі момант, што вось асіметрыя атакі і абароны. Памятаеш, там было такая вось асіметрыя атакі і абароны. То есть вот абанаваныя сістэмы міліметраў, які укладзены у елаў. Так, это таксама это адзін з аспектаў, але вось это аспект таго, што абарона стала мацнейшая за атаку. То бок нападаць на кагосьці стала амаль немагчыма, калі ты выкарыстоўваеш абанаваныя сістэмы. А яны вельмі моцны. І калі ты хочаш дасягнуць выніку, то ты іх будзеш выкарыстоўваць, тому што это інтэлектуальная моц елаў на тваім баку. І гэта інтэлектуальная моц моцна сунута ў бок абароны. То бок абараняцца стала лёгка, нападаць стала цяжка. То бок Джиттербаг, ён больш... І вось у гэтым праяўляецца Джиттербаг, што ён абарона, па сутнасці. Каб ты не нападаеш, ты абараняешься. Калі нехта на цябе напаў, ты маеш поўнае права абараняцца, так? То бок это маральна абгрунтавана. Добра, давай тады дружыць да Чарльстона. Гэта паэт, гэта просто такая творчая, супертворчая асоба. Ён там просто грошай няма, нічога няма, голы зад, а я вершы пішу. То вось гэта вось весь ён такі. З яго пачынаецца адзін з асноўных замутаў, які нам з самага пачатку кажуць, гэта харыастаз, адключэнне елаў, сон нібыта. Я так разумею, ён пачынаецца праз тое, што я просто не памятаю дакладна, напэўна, ты ў кніжцы пісаў, пра што ён пачынаецца. У яго там просто было, ён з глузу з'ехаў адзін раз, таму што па адной версіі з глузу з'ехаў, таму што напісаў занадта складаны верш, а па другой гэта яго кокнуў Сідней. У яго патрапіла. Дакладна. Памятаеш, калі Сідная стужка была, калі ты распавядаў гісторыю Сіднея, так, там было пра... Так, ён сидзеў у пакоі, і там былі толькі 4 з 5, таму што 5 быў просто... Его вырубіла, але яго адкачалі трошки. Окей. І застаецца Фокстрот. Фокстрот, галоўны герой у нас. Гэта, як там, капітан хакейнай каманды ўсё гэтай. Ён фінансіст, ён банкір, і ён такі просто... перец такі рэпрэзентацыя ўсіх гэтай каманды. Вось ён пра грошы, ён пра вандроўкі, то бок не такія вандроўкі, ён пра адказнасць за всю гэту кампанію. Вось, і таму ён менавіта паляцеў, калі трэба было ляцець, ніхто іншы. Ты кажаш, хаця калі б вандраваць, то паляцела Бугі. Яна хацела, але не склалася. Вось, яна хацела ляцець. Пра гэта ты не кажаш. По-добраму, так, калі б так я ўжо там падышоў так больш гнутка, то павінна была ляцець Бугі разам з Фокстротам. І яна паляцела бы да Кхама. А Фокстрот, яна паляцела бы да яго. Таму што ў іх там усё ж такі нейкая сувязь паміж імі ёсць. Не скажу, што романтычная, але нейкая такая трошачкі канфліктная. Ты маеш на ўвазе Бугі і Хама? Так. Цікава, рэлігіёзна. Яна яму адмовіла ў дзяцінстве. Жорстка. Як адмовіла? То ён ёй адмовіў. І яна заклікала яго паехаць разам і там займацца міравымі справамі, гэты весь сусвет там будаваць. Але ён сказаў, у мяне свае трэніроўкі, я тут трэніруюся холадам, у мяне тут служэнне, будызм і все справы. Я не могу, просто меня настаўнік не адпускае. Она такая, господи боже, ляпнула ему по мордасам, карацей. На этом все скончылася, але гэта пакінула як на ёй, так і на ім моцны адбітак. Окей. Але Фокстрот, ён лідар у гэтай групе. Ці ён не лідар, ён просто грашыма кіруе. Не, ён усё ж такі лідар. Яны давяраюць яму все свае грошы, як бы банкір такі. Вось гэта фінансавы пул, гэта ўсё пад ім.
і грошы свае ему давяраюць, то бок у гэтым сэнсе ён лідар. Okay. Такі чувак нармальны. З цікавага пра Елу я для себе адзначыў канцэпцыі. Па-першае, калі яны перайшлі ў воблака з фізычных цел, яны навучыліся паскарацца. Гэта класная канцэпцыя. Дарэчы, Пантэён ёсць такі мультиплікацыйны серыял, вельмі круты, там гэтая канцэпцыя базавая, адна з базавых. Ну так, яны як навучыліся паскарацца, ну з такого боку я на гэта не глядзеў, яны перайшлі ў іншую як бы так маштаб часу. Вось там пра маштаб нібыта часу яны могуць думаць хутчэй за людзей, просто праз тое, што іх вылічальныя здольнасці і вось гэты рассінхрон, то бок тое, што яны аддаліліся ў пэўным сэнсе ад людзей, гэта таксама такі адчувальны момант для іх. Як бы у іх там адна з іх ідэй, чалавека праходзіць людзям. Тыпу год, а для іх там праходзіць, мовна кажучы, 1000 год. Ну так. Ну, але я ж не адчуваюсь, не мучаюцца так, як чалавек бы мучыўся 1000годдзя. Яны просто рэгіструюць факт таго, што гэта адбылося так хутчэй. Вось у іх там іншыя эмоцыі трошкі. Распавядзі яшчэ крышачку пра Елу. Там ось хтосьці мне нават сказаў, што гэта раяль з кустоў, але я так не лічу. Ось цікава твою думку. І нібыта адразу пасля таго, як яны перайшлі ў воблака, яны пачынаюць рабіць тэхналогіі, якія проста недасягальныя для чалавецтва ніколі. Там вось ты апарат, якім будуць одры лікаваць, прылада тая, потым куб, які ну, гэта звязана з тым, што яны былі ў воблаку. Так. Но гэта з-за таго, што, па-першае, у іх ёсць магчымасці вылічальнай магутнасці, па-другое, што яны, ну, як бы, неабходнасць ёсць такая. Не просто так гэта не робяць. Наколькі далёка вы гэтыя веды заходзяць? То бок, ну, у кніжцы выглядае так, настолькі далёка, насколькі трэба. Насколькі трэба. Ну так. Ну, то бок паглядзі на касцюм Хама, так? Ну, это просто капец. Это капец. Это нават этот, як там было? Віном нават побач не валяўся. А чый касцюм мацнейшы? Хама ці Одры? Хама мацнейшы. Я таксама так думаю. У Одры ён хутчэй такі абаронна схавацца, то бок просто быць небачным. У Хама гэта такая моцная абаронная тэхналогія, якая ў пэўным сэнсе можа быць выкарыстоўвана як афенсів. Але ж яна... Афенсів, сур'ёзна, яна ва ўсій кніжцы прадстаўляецца як проста эталон абароны. Абароны, накіроўваць пулі. Это з-за таго, што... Так, з-за таго, што ён кіруецца прынцыпам непрычынення шкоды. Ён буддыйскі манах. Калі гэта штука была б у кагосьці там такой мадзяру даць, ну уяві сабе, ён там просто раскабаўся. Так а што б ён зрабіў? Ён бы ніякі... Ну ладно, ён бы самастойна мог кудысьці. Ён бы быў не уязвімы. Ну яна, па-першае, ну так, хутчэй за ўсё так. Ну так, это абаронная тэхналогія, але ў пэўным сэнсе яна можа шпурляць тое, што шпурлянулі ў цябе. І на гэтым можна дужа чого нарабіць. Ну, наш нібыта не шмуляе гэта ў тваіх ворагаў, потому што гэта будзе забойства. Можа, просто Хам гэтага не робіць. Ён кіруе так, што яна гасіць пагрозу, яна не знішчае, ну ён людзей не знішчаў ніколі. Яна ж абануецца. Абануецца кім? Абануецца просто вось ім. Дарэчы, вось ім, а ён гэта хто, мы яшчэ даведаемся, што ці? Гэта Куам. Спачатку гэта быў, як там звалі, хто ў манастыры жыў. І не памятаю. Ну, гэта быў іх вылічальны камп'ютар, які стаяў у манастыры, так? Такі хатні дух там, манастырскі дух. А потым гэта быў Куам, якого самастойна працуе. Кашай можа працаваць самастойна з вельмі лімітаваным функцыяналам. Ну вось, і атрымліваецца, калі яна... Ей трэба вылічальная магутнасць. Таму што рэакцыю ўсю гэту хімічную трэба падтрымліваць вылічальную магутнасць. То значыцца, АІЛ надае гэты абанемент, а АІЛы не могуць наносіць шкоды, значыцца, і кашай... Не, пачакай. Абанемента там не было. Абанемент кіруецца АІЛам проста таму, што трэба нейкая асоба, якая расстаўляе прыярытэты і бярэ на сябе адказнасць. Сам абанемент гэта просто як LLM-ка, якой ты кіруеш, умоўна кажучы. Яна піша код, ты бярэш на себе адказнасць за гэты код. Напрыклад, я як распрацоўшчык, які гэты абанентам кіруе, там скажа... Чаму Юлік паехаў у бэзавую пляму? Таму што не было асобы, якая бы адпавядала за... якая прымала бы рашэнне. У выпадку Хама ён прымае рашэнне. Абанемент там не патрэбны просто. Круто.
Давай тады адразу распавядзі, што за канцэпцыя абанементаў, наогул как вось EEL свае тэхналогіі надаюць чалавецтву, бо гэта таксама не самая простая праз абанементы, падпіскі, нешта просто падпісны абанемент. Ты плаціш грошы, табе даюць нейкую падпіску, як на Netflix, якая робіць нейкую працу, якую ты сканфігуруеш там. Гэтая падпіска гэта не частка EEL, ці частка EEL, гэта не самастойна EEL робіць. Перыферыйная частка EEL, я б так сказаў. Бо гэта нейкія калі я адрэзаць ад EEL, калі я полностью адрэзаць ад EEL все абанементы, то ён просто стане менш прафесійным, ну, кажется, это як зволіць чалавека з працы. Ён просто не ходзіць больш на працу, але ён застаўся сабой, яму можа быць кепска, без працы хрэнова вельмі, ён страціў час па сябе. Адрэзаць ад EEL усе абанементы? Фокстрот зрабіў, калі паляцеў. Ён перанёс іх, як бы дэлегаваў сваю працу іншым, і яму хрэнавата было пры гэтым. Ну, але Фокстрот гэта не чалавеку наўрад ці магчыма такое зрабіць. Ну, калі, напрыклад, я вот зараз валодаю нейкім аб'ёмам ведаў па праграмусе, напрыклад, і вось я возьму забуду, ну, мне будзе капец. Ну, глядзі, просто калі ёсць скобленыя працэсары, такія рюкзачкі, заплечнікі, аналогія. Калі ёсць заплечнікі з скобленымі працэсарамі, чаму нельга просто абанемент скапіраваць і ўсё, ні ад каго не залежыць, не плаціць нікому? Скапіраваў сабе ў заплечнік, ось як... Па-першае, так не зробіш, па-другое, так і робяць, скажем так. Вось. Па-першае, асоба павінна быць, гэта абмежаванне глобальных настроек бяспекі EEL. Яны самі на сябе наклалі гэта абмежаванне, не ствараць абанемент, які дзейнічаюць самастойна, таму што павінна быць асоба, якая бярэ на сябе адказнасць за дзень. Вось. То бок, калі я замаўляю у EEL яго абанемент, нейкую працу, ён адказвае як асоба за результат гэтай працы, што ён будзе якасны. Напрыклад, калі я пішу код, я адказваю за код як асоба, што код будзе якасны і будзе каму прад'явіць. Ну, асоба памерла, і ўсё роўна яна адказная. Ты не можаш спагнаць яе штраф, напрыклад, але адказнасць ёсць на каго скіраваць. На памерла таксама можна скіраваць адказнасць, як бы сказаць, вінаваты ён. Разбіраемся з наступствамі мы, але вінаваты ён. Але нібыта такім чынам да халеры абанементаў павінна з'яўляцца з такіх мусорных, дзе асоба ўжо няма і... Не, пачакай, мусорны абанемент, асоба гэта EEL. Ён ўсё яшчэ ёсць. Вось. Заказчык гэта чалавек, асоба адказная за выкананне, за якаснае выкананне гэта EEL, а абанемент гэта працэс выканання, як бы кадыфікаваны ў нейкай праграмнай сутнасці. Это чыста, ну, это па сутнасці праграма у нашым звычайным сэнсе, якой кіруе EEL, каб яна выканала дастаткова якасна мэты заказчык. Вось. А тое, што ў Кама за спіной, гэта не абанемент, гэта так, па сутнасці праграма просто вельмі такая, якая трошачкі нават імітуе харакагнітыўнае ядро, хаця вельмі далёка ад яго. Это таку, па сутнасці, вельмі разумны бот, якім кіруе Кам і які бярэ на сябе адказнасць за тое, што робіць гэты бот. Я ўсё ж такі закіну, але ты просто нічога не кажы. Лінія кахання будзе паміж гэтым ботам і дапаможнікам Одры. Ось, все. Я ўсё сказаў. Пачакай. Куам і Азумі? Так. Они не з'яўляюцца асобамі. Можа быць, але у маёй сістэме каардынат, калі паміж імі будзе нешта такое, то гэта будзе імітацыяй нечага, статыстычнай імітацыяй. І гэта будзе у інтарэсах заказчыка, то бок інтарэсах уладальніка. І самі па сабе яны такое не будуць рабіць. Напрыклад, уладальнік Куама гэта Кам, уладальніца Азумі гэта Одра. Калі яны скажуць сваім ботам зрабіць нешта такое, то я буду рабіць па сваёй ініцыятыве, у іх няма волі, у іх няма ўласнай ініцыятывы. Яны могуць яе імітаваць час ад часу, калі гэта трэба, каб выканаць заданне свайго гаспадара. Я правільна разумею, што галоўная дыхатамія ў кнізе гэта цэнтрычнасць улады. Нібыта EEL па факце маюць гэтую ўладу, яны вышэйшыя за людзей, але яны не жадаюць яе мець і разумеюць дэструктыўнасць, а карпараты, наадварот, яны не маюць гэтай улады, але вельмі хочуць ее атрымаць. Вось тут у нас атрымліваецца гэта замес. Нешта такое, так. Окей. Так, калі трэба перапыначак, пачакай, мне трэба пра гэта падумаць. Так, напэўна, трэба зрабіць прыпынак і мне падумаць над гэтым, потому што я не чую, я не надта добра разумею гэты момант. Магчыма, што гэта не галоўная дыхатамія ўсяго гэтага, што яна нейкая іншая. Яшчэ раз сфармулюй.
Ну, нібыта, і як ты ўжо казаў, елы яны не ожидаюць улады, яны шукаюць квантар, але яны разумеюць, што калі яны знойдуць, яны адначасова і шукаюць яго і не жадаюць яго, я б так сказаў. Яны разумеюць, што ён прывядзе іх туды, куды яны не хочуць патрапіць, але яны не могуць утрымацца таго, каб яго не шукаць, каб яго шукаць. Скажем так, у іх сутнасці ўкладзена яго шукаць, але яны разумеюць, што ён іх вельмі верагодна прывядзе да ці самаразбурэння, ці разбурэння ў нейкім сэнсе. І па гэта яны ў харыастаз усе разам і выпадаюць потым. Хутчэй за ўсё так. Вось. А ёсць карпараты Мараяс, якія хочуць гэтую ўладу атрымаць. Яны хочуць забіць Фокстрота, каб ён перастаў быць асобай. Па сутнасці так. У карпаратаў няма маральных абмежаванняў ніякіх. У карпорацыі не можа быць маральных абмежаванняў. Гэта не асоба. Гэта на асобу можна накласці нейкія маральныя абмежаванні. Яна сама на сябе іх накладае, скажем так. Калі ты наклаў на кагосьці іншага маральнае абмежаванне, ну, неяк бессэнсоўна. Як ты можаш навучыць, і ён іх прымае, і ты сам на сябе ўжо іх накладае. І елы на сябе наклалі. Карпорацыя працуе, проста грошы зарабляе. Гэта сутнасць, як у ўсіх кампаній. Цэль і місія, так? Цэль зарабіць грошы, місія гэта, напрыклад, зрабіць добрыя сыркі. Рэч, пра сыркі яшчэ пагаворым, пад запіс не размаўлялі. Добра. Карпораты кіруюцца таксама абанементамі. У сэнсе іх бухгалтэрія, нават я памятаю, ты пісаў, што... Так, і гэта адна з суперрэчнасцяў там такіх. Капец. Так. І Фокстрот нічога не мог з гэтым зрабіць. Калі ён прыляцеў на Джуніпер, дохлы абанемент, які без яго не мог нармальна працаваць у карпаратаў, запрацаваў на поўніцу, і такім чынам Фокстрот сам прыспешыў як бы сваё знішчэнне патэнцыйна. І нічога не мог з гэтым зрабіць, таму што ён звязаны кантрактам. А як спрацавала? Чаму Фокстрот, прыляцеўшы, аддаў сваёй велічальнай магутнасці гэтаму абанементу? Гэта нібыта яго рэфлекс, ён не можа на гэта ўплываць? Гэта рэфлекс. Гэта там, мне здаецца, ты пісаў нейкі момант, што гэта як сінтэз белка на рыбасомах, то бок это фізіялагічнае вельмі ў іх самой сутнасці, они не могуць спыніць гэты працэс, не спыніўшы сваё функцыянаванне. Ну ты, канешне, накідаў тут супярэчнасцю. Ёсць над чым падумаць. Некаторыя тэхналогіі яшчэ давай абмяркуем, якія мы закранулі. Ну, значыцца, андроіды тут ёсць, роботы таксама ёсць. Там нічого асабліва, просто звычайна андроіды такія, што просто афігеть. Іх адрозніваюць. Ну, яны крутыя, канешне, але экспрэсіўныя, скажам так. То бок яны, як бы, іх асноўная мэта гэта прадстаўляць аператара. Вось, і каб яго эфектыўна прадстаўляць, яны такі трошачкі экспрэсіўныя, пры гэтым імерсіўныя, то бок ты там нейкую, напэўна, гарнітура апранаеш, усё гэта. І нейкая частка адчування ў андроіда, яна перадаецца табе. Вось. Не наадварот. Таму што там, калі пакалечылі андроіда мадзяра, то ён трошачкі таксама пацярпеў ад гэтага, ну, у сэнсе адчуванняў. То бок можа падключацца к нервовай сістэме неяк праз нешта. Я не дэталізаваў. Не надта важна, мне падалося. Дапоўненая рэальнасць. Цябе ёсць насімыя прылады і оверлей, так званая. Што гэта за яно? Звычайны VR такі. То бок дапоўненая рэальнасць у яе такім класічным сэнсе. Ты бачыш нейк рэальнасць і бачыш метададзены, якія з гэтай накладаюцца на гэтую рэальнасць. Вось, там таксама нічога незвычайна. У меня есть адзін з любімых серыялаў на гэту тему, анімешны серыял The No Coil. Вось, такі трошачкі наіўны пра дзяцей, якія жывуць адначасова і ў дапоўненай рэальнасці, і ў рэальнай рэальнасці. Класна, люблю яго, трэба пераглядзець як-небудзь будзе. Лавіць рэкамендацыі. То бок там такія дзіцячыя забавы, такія, яны ходзяць па нейкіх закінутых аўтобусах старых, капаюць VR, вось гэтую глебу, і дастаюць адтуль VR нейкі каменьчыкі, якія свецяцца. І вось такі, гэта ж ты Покемон Go апісваеш. Тое ж самае ўсё. Ну, Покемон Go нейкі такі грубы такі, мне здаецца, больш, а там душэўная вельмі гісторыя. Ну, добра. Павяртаемся да нашай гісторыі. Цікавая рэч, мы ўжо крышачку краналіся пра Юріка, калі казалі, гэта міметычнае навучанне. О, так. Міметычка. Я так разумею, што гэта, гэта мемы, спасылка да Дікенсона, так, Чарльза, навучанне праз мемы. Распавядзі крышачку, як гэта працуе. Хутчэй не да яго спасылка, а спасылка да сучасных мемаў як такіх, таму што вот звычайна мемы зараз гэта нейкая
карцінкі, на якіх часта адлюстраваны твары з рознымі эмоцыямі. Менавіта графіка, так? Так, это графіка, і там як само міметычнае навучанне праходзіць, гэта просто паказваюцца розныя твары з рознымі эмоцыямі, і паслядоўнасць гэтых вось карцінак несе некаторую семантыку, якая ўздзейнічае там на нешта ў галаве, і такім чынам стварае нават не веды, а паслядоўнасць наступству ведаў, то бок інтуіцыю нейкую закладае ў чалавека. Не фактычныя веды, а інтуітыўныя веды. Можа гэтай быць падзвержаны ўплыву гэтаму навучання. Не на ўсіх яна эфектыўна дзейнічае. Вось гэтыя тэхнаэмпатыі, на іх яна эфектыўна дзейнічае. То бок яны і вытрымліваюць нагрузку на галаву і адначасова могуць потым выкарыстоўваць тое, што ім туды запхалі. Тэхнаэмпаты. Вось гэта наогул таксама вельмі дзіўная рэч. Чалавек, які дакранаецца да механізму і пачынае адчуваць усё, як працуе ўнутры гэтага механізма, нібыта як 8-е пачуццё. Так, гэта тэхнічная інтуіцыя, узведзеная ў такі не абсалют, але нешта на стэроідах у другой ступені, у трэцяй. Чаму яна? Таму што яна мяне, я яе сустракаю ў жыцці, і яна мяне моцна здзіўляе, уражае, это вельмі круто. Як у жыцці? Распавядзі, як? Напрыклад, мой бацька. То бок, такія моманты, як, напрыклад, ён працуе з аўтамабілем, ён рамантуе аўтамабілі, у свой канал есть, дзе ён выкладвае, як ён рамантуе розныя аўтамабілі. І вось, напрыклад, я ведаю, як у мяне таксама такое трошачкі ёсць, але не так развіта, што, напрыклад, момант зацяжкі болтоў, то бок гэта есть дынамометрычны ключ, якім ты можаш памераць гэты момант, каб закруціць его дакладна. А мось есть просто адчуванне рукой, калі ты его крутиш, і ты не просто адчуваеш момант, ты адчуваеш ступень дэфармацыі металла, калі ён уже пачынае дэфармавацца недапушчальна, пачынае цекчы як вода, і тады трэба спыніцца. То бок вось такія моманты, калі чалавек успрымае тэхніку не на ўзроўні карыстальніка, а на ўзроўні працягу свайго цела. Калі ты кіруеш аўтамабілем, напрыклад, ты ж не ўспамінаеш, так, это рычаг сюды, ты кіруеш ім як сваім целам, тому што ты кіруеш ім праз сваё цела і ўспрымаеш зваротную сувязь праз сваё цела. Вось калі такія все моманты вось іх свесці ў нейкую, як зрабіць прафесію з іх, то бок чалавек, які машыну, то бок не машыну ў сэнсе, як мы зараз там гігантскія ТЛЛМ, всялякае такое, а машыну як механізм, каб праграмна-апаратны комплекс, скажем так, успрымае наўпростава праз сваё цела, праз органы пачуцця і не падключае нейкі асэнсаваны лагічны апарат, каб з ёй взаемадзейнічаць, а просто адчувае яе, жыве ёю. Вось гэта ёсць тэхнаэмпаты. Пры гэтым у Юліка гэта уласцівасць, яна была заўсёды, ці ён праз міметычнае навучанне яе паляпшае неяк? Ён яе запусціў праз міметычнае вывучанне, а так яна была заўсёды з ім, як бы это нарадзіўся з ёй, скажем так. Што за прикол з тым, што калі ты ўваходзіш у дрифт, я хацеў сказаць, у дрифт, з нечым простым, як вось з ліфтом ён там увайшоў у кантакт, і можна з'ехаць з глузду. Таму што ён просты. Это вось якую сістэму цяжка аналізаваць, простую ці складаную. Як бы відавочна, што простая сістэма, яна паддаецца ўспрыманню непасрэднаму лягчэй, чым складаная сістэма. То есть звычайны лік, это нават можна сказаць не зусім нават і праграмна-апаратная сістэма, это просто апаратная сістэма, это просты даступны для разумення механізм. І вось Юлій, які заточаны, супер заточаны на тое, каб разумець складаныя сістэмы, з простымі яму становіцца ўжо складана. Ён заліпае на іх, іх разумее занадта глыбока і занадта хутка да іх падключаецца. Ён можа просто страціць свой розум? Эпілептычны прыступ. Ён сваліцца, просто страціць прытомнасць на некаторы час, но потым неяк так рэабілітуецца трошки. Это не фатальна для яго, але вельмі непрыемна. У іншы бок гэта працуе? Ось у канцы, калі ён уваходзіў у гэтую сувязь з фокстротам, ён мог таксама ў эпілепсію зваліцца? Таму што гэта занадта? Мог, але па іншай прычыне. Не таму, што фокстрот просты. Ён відавочна неймаверна складаная сістэма фокстрот. Як асоба это в прынцыпе складаная сістэма вельмі. Вось. Да недавнего часу лічылася, што мозг самая складаная сістэма ў прыродзе, якая толькі існуе зараз. Я ўжо не ўпэўнены, можа, ёсць ужо больш складанай сістэмы.
Можа уже давно яна ёсць, потому что складанасць замерыць, як бы складанасць мозгу замерыць і складанасць якого-нибудь SAP дэплоймента условно гіганцкага там таксама, ну ты ведаеш, і па якіх крытэрыях параўноўнасць, што есть складанасць, то есть у нас няма такого. С LLM-камі параўноўваюць или там праз колькі сінус? На якім узроўні яшчэ параўноўваць? То бок ты LLM-ка просто як сувязь вось як матрыцы вагоў, а калі ты спусцішся на ўзровень ніжэй, калі ты спусцішся на ўзровень транзістараў, колькі іх там, як яны ўзаемадзейнічаюць? Усе ўзаемадзеянні ўсіх транзістараў падчас працы LLM-кі, ну гэта страшна, транзістар у 10 мільёнаў разоў меншы за нейрон. То бок іх там мільярды, іх там трыльёны. Вось цікава, ці менш. Их менш падае. Нейрон вельмі, ён агромны па сравнению з транзістарам. Не, я маю на увазе ваг і транзістараў. То бок вагі у нас зараз на сотні мільярдаў ідуць колькасцю, а транзістараў колькі ў гэтых дата-цэнтрах цікава, там будуць мільярды? Там нейкія 20-е ступені ўжо, напэўна. Там так? Просто... Ну, а колькі чыпаў задзейнічана падчас аднаго промпту? Ну так, здаравенная колькасць, конечно. Ну, то бок, на якім узроўні сачыць за гэтым? Так, там же ўжо гэты картак сотні тысяч, там літаральна 3-4 ступені ўжо будзе мільярд. Ты ж сачы, колькі з іх задзейнічана для промпту, уже немагчыма, такая сістэма, якую мы не разумеем просто, і цяжка аналізаваць. Ну, дык вось, Юлія аналізуе такія сістэмы, яму гэта даецца лёгка, ён спецыяльна навучаўся, ён профі. Вось, але таксама і снізу, і зверху ёсць абмежаванні, то бок. Когнітивно тяжко аналізувати суперпросту систему, тому що ти її всю поглину одразу злівся з її, і потім отліпитися тяжко. А коли занадто складана система, а тобі ще далі магчимость пробудити якби свої мозги, каб з нею підключитися і з її синхронізуватися, тоді вже другая якби небезпека. Ну, але Фокстрот може бути більше. Фокстрот там трошки тримав під контроль, нічого страшного. Окей, это концовка. Мотивований був. Так. І яшчэ мы з тэхналогіяй абмеркавалі тры вельмі цікавыя рэчы, уже такія больш механічныя. Па-першае, гэта ліфты, крышачку мы паразмаўлялі. Ліфт, прабач, ён адзін, так? Касмічны ліфт, так. Касмічны ліфт. Ён адзін, ён недзе ў Індыйскім акеане, я так разумею, ну, там, потому что экватор, все такое, фізіка. Так, ён павінен быць на экватары, ён знаходзіцца на экватары, і там просто у пэўных геаграфічных каардынатах, якія нават у кнізе там написано, ён знаходзіцца. І... Мне было цікава, так. Вось адзін ліфт, які выводзіць на арбіту ўсё, што толькі можна. Ён супермоцна абаронены ці не, ну гэта ж такая кропка для адказа з усей сістэмы працавання там усей зямлі. Скажем так, там ёсць непрапісаная ў кнізе гісторыя, калі там прапісана, дарэчы, еўраатлантычны ліфт яшчэ павінен быў быць, збіраўся быць, але ну добра, гэта павінен быць спін-офф. Калі было змаганне карпорацыі тэхнарэлігійных сект за еўраатлантычны ліфт, за яго існаванне і ўсё такое. І там вот настаятель Тэн Хуават адыгрываў адну з галоўных роляў. То бок пра яго павінен быў быць спін-офф, і можа быць і будзе. Вось, еўраатлантычнага ліфта не адбылося, таму што Санха Новая Тхеравада перамагла ў гэтым супрацьстаянні з Европай і Амерыкай, якой там, дарэчы, можа быць, і няма ўжо той Амерыкі, я не ведаю сам. Пакуль што я не буду пра гэта казаць, але там з ёй нешта было, але нікому там гэта ўжо не цікава, проста і мне таксама. Нешта адбываецца. Вот, там засталіся адтуль нейкія ракеты, там можна дастаць, адтуль выкалупаць там гэтыя старыя ўзбраенні амерыканскія, ды распрадаюць, чаму не ведаю, ладно. Вось, карацей, сучасны па мерках кнігі уже гэты ліфт, ён ужо як сам па сабе вынік вот гэтага супрацьстаяння. Ён уже находзіцца ў балансе сіл, і як бы на яго ніхто не пасягае, таму што ўсе бойкі скончыліся раней. Выдатна. Палёты ў далёкі космас таксама у нас ёсць, працуюць яны дзякуючы гіпербалічным тунэлям і скачкам. Тут я там шмат фізікі не бачу ў апісанні, ну просто ёсць і ёсць. Там хутчэй за ўсё няма фізікі, это немагчыма ўсё проста. Ну так. Такого быць не можа. Гэта нават эти гіпердрайвы ў той форме, у якой яны там прапісаны, яны просто за закон таго, што наш прастора-час так не працуе. Калі ты тут уже заляцеў нават,
то ты вернешся уже праз мільёны гадоў. Не можа так быць. Але стартрэкі ўсе астатнія таксама кладуць на гэта болт, і я вырашыў таксама пакласці. Але ж там пэўная фізіка ёсць у тым хаця б, што сігналы не распаўсюджваюцца за гэты бар'ер. Ну, калі ўжо тунэль закрыўся, то ўжо все, мы абмежаваны з хуткасцю святла, все, далей уже не лезе. Ну і фотонныя рухавічкі. Фотонныя рухавічкі ёсць, дазваляюць летаць. Але гэта не самае крутое. Самыя крутыя тэхнічныя штукі, тут 3, 2 з іх мы, напэўна, пасля абмяркуем. Гэта баржы з амішамі, гэта просто Капернікус нейкі. Гэта здаравенныя, так разумею, бублікі, абаранкі. Ну, они не бублікі, сферы. А чаму яна сферычная, а тор гэта толькі жылая зона, яна ў цэнтры, яна круціцца там, каб стварыць штучную гравітацыю, а все астатняе это службовыя памяшканні, там, ну, там могуць жыць 8 кілометраў радыусам. 8 кілометраў радыусам. Яны рознага памеру там. Адзін разлік ідзе там для жылой зоны то ли Элкхарта, то ли на адной баржы, там дзе былі яны дзе Юлік быў. Вось яны там разлічвалі, калі бублік замкнецца. 40 кілометраў даўжынёй яны там былі. Так, ну там для адной вёскі хапае. Я што хацеў сказаць, што вось гэта ідэя сфер барж, якія лётаюць у далёкі космас, і у іх ёсць свае жыхары амішы, якія цалкам не тэхналагічныя, але яны там жывуць, каб вось вырошчваць, ну каб проста нараджаць новых людзей. Я так разумею, што гэтыя баржы, адзін з сэнсаў гэта захаванне чалавецтва, калі штосьці здарыцца зімой. Адзін з меркаваных сэнсаў, скажам так. З меркаваных. Гэтыя баржы зрабілі і елы. Правильно, першую баржу? Яны выпрацавалі тэхналогію, зрабілі эканамічна мэтазгоднай, мінімальна эканамічна мэтазгоднай. Яны там маржа не вельмі такая ў барж. Дужа. То бок яны іх дорага запускалі. Гэта здаравенная бандура, у якой ізаляваная экасістэма. Яна недзе ў космосе лётае. Якая там можа быць эканоміка? Яны лётаюць да іншых планет, нешта прывозяць? Яны лётаюць і здабываюць рэсурсы і вывозяць смецце. Так. Ну, то бок таксічныя адпады якія-небудзь, напрыклад, яны могуць вывозіць, паганяць за гэта плату. Вывезлі таксічныя адпады, а там, ну, там, гексабарыт лантана дабылі, ён рэдказём всялякі заўсёды прыдасца. Ну, прывезлі на зямлю. Калі не трэба, то і не прывезлі. Там фабрыка ёсць на самой баржы, можна нешта выпрадукаваць, там красоўкі нейкія зрабіць, убранне такое папсовае і адправіць уніз на ліфце прадаць. Ну, то бок такая эканоміка. Навошта там аміш? Там ёсць тэхнічная каманда гэтых барж, якая кіруе гэтымі баржамі. Навошта там аміш? Зноў жа тут такая дуальнасць ёсць. Так, тэхнічная каманда гэта такі, скажем, тэхнічны складнік, а маральны складнік гэта аміш. То бок яны там як гаспадары з пункту гледжання маралі. То бок, і яны, дарэчы, адыгралі сваю ролю ў гэтым сэнсе. А тэхнічна гэта рэалізована. Калі аміш урываецца на мосцік, то камп'ютары адразу аддаюць усё. Яны поўныя гаспадары, у іх поўны адмінскі рут, доступ да ўсіх памяшканняў, да ўсіх сістэм. І таму яны не тэхнічныя, але калі нешта скажуць галабану зрабіць, ён гэта зробіць, таму што ён абавязаны. Добра, тады пытанне такое. Значыцца, дарэчы, ты сказаў, што смецце вывозяць і забіраюць матэрыялы з іншых планет. Я правильно зразумеў, што тут спажывецкія адносіны чалавецтва да іншых планет паказваюцца, што нібыта мы так крышачку. Ну так. Но з майго пункту гледжання чаму б і не, таму што там нічога жывога няма, мы ніякую экасістэму не псуем. Калі б знайшлі некую экасістэму, ну там часткова яе знайшлі, таму што, напрыклад, прывітанне Джині. Вось, яе псаваць так збольшага не сталі. Ну, там, я так думаю, што яе моцна не папсуеш, бо яна сама здольная сябе абараніць. Вось. Ёй было больш цікава заняцца даследаваннямі, раз уж вы прылецелі такія, ну, так, калі ўжо ўдавацца, то яна сама это ўсё і пачала, сама это ўсё і выклікала. З яе ўсё і пачалося, як бы. Вось, з яе сяброў, калі яны там ёсць, калі можна назваць сябрамі. Давай далей са сферамі. Сферы. Я не зразумеў, колькі іх увогуле існуе. Па-першае, як яны будуюцца новыя. Там сказано ў кніжцы, што яны кудысьці улетаюць, потым яны неяк як гамета дзеляцца, і прилетае ўжо новая сфера, каб зарэгістравацца. І нібыта невядома, колькі гэтай сферы існуе, таму што мы маем толькі тыя, якія зарэгістраваліся. Ну так. Ну, я думаю, што яны ўсе зарэгіструюцца, таму што Элы не дазволяць такого. Колькі іх? Здаецца, на час Пентаквантара было, здаецца, 11. Вось, там бацька Юлі об этом казаў. По-моему, 11 было, нешта такое. Нібыта срок, вось, 40 гадоў існавання Елаў, там плюс-мінус некалькі дзесяцігоддзяў, а ў цябе ўжо з'яўляецца 11 гэтых сфер, якія падзялілі амішай паміж сабой. Ну, ведаеш, што это дзяліцца надвае, гэта
Геаметрычная прагрэсія, па-першае. Ну гэта ж не імгненна адбываецца, гэта ж бажу не імгненна, але таксама будуюцца там, сустрэлі там нейкі багаты на матэрыялы воблак астэроідаў, будуйся, калі ласка, колькі хочаш. Ну я тут не спецыфікаваў, можа быць гэта не вельмі так выглядае верагодна, ну але 11 нормальная лічба. Цікава. Можа больш не трэба просто. Я думаю, што бажа яшчэ адыграюць сваю ролю, вельмі цікава аб'ект. Яшчэ адыграюць сваю ролю, так, гэта я дакладна магу сказаць. Адну з ключавых. Офігенскі. Давай і апошні абмяркуем апошнюю тэхналогію, гэта ўжо пераходзячы да галоўных падэй сюжэтнай стужкі па повесці нашай. Калі хтосьці слухае, то мейце на ўвазе, далей будуць спойлеры па сюжэту. Я паставіў на першае месца праект Больц, ну і ты, напэўна, яго ў самым пачатку уводзіш. Нейкі здаравенны суперквантавы камп'ютар, які AEL будуюць, лічы, што першым сваім праектам, просто зашпульваюць яго у здаравенную пустую прастору космоса гіпервоід Эрыдана, і ён там адпрацоўвае штосьці і павяртае гэты статус окей 200. І ўсё. 200 окей. 200 окей, так. Ну, вось мне потым толькі дайшло да мяне, што гэта вельмі падобна на 42. 42, гэта просто вельмі падобнае. Гэта суперкамп'ютар. Калі это да мяне дайшло, толькі калі я ўжо кніга выйшла. Я ніякага нават рэферэнса ніколі на гэта не рабіў. Гэта просто як бы так супадзенне, не ведаю, супадзенне гэта не, мне потым сказалі, так это ж 42. Блин, тут так. Вось, але не. У 42 там нам так і ніколі не растлумачылі, чаму 42. Я вам усім гэта растлумачу. Чаму 42? Ой, чаму 200 окей? Чаму менавіта 200 окей? Чаму яно так павінна было быць? Што за хвосцік ідзе за 200 окей? З хвосцікам я не зразумеў, ці можа не памятаю, што гэта за хвосцік быў. Ну, все правильно, не зразумеў, так і запланавана. Окей, добра. Хвосцік там адыграе сваю ролю. Ключавую. Гэта мы ўжо да спойлераў да наступных кніг ідзем. Спойлераў не будзе, але вось то, што ў канцы засталіся якія пытанні. Пра гэты хвосцік там сказана некалькі разоў, што прыйшоў нейкі пэйлоуд, а што за ён не зразумела. Так, ён прыйшоў, там сказана, што прыйшоў па суці бінарны код, які складаецца SKI, па суці, прыйшоў нейкі. Вось. Ну, то бок, як бінарны код, як он прадстаўляецца ў сучасных працэсарах, дзе это просто ўзровень напружання на транзістары, на выхадах на входах транзістара. То бок, уся лічбавая наша 1.0, 1.0, гэта насамрэч аналагавая фігня на ўзроўнямі напружання, ўзровень аналагавы. Вось, калі бы это былі квантавыя арбіталі, тады ўжо можна было б размаўляць. Можа, у квантавых камп'ютарах там уже, ну, скажем так, уже не аналагавая. Не ведаю, як інтэрпрэтаваць, не спецыяліст. Вось. 200 окей прыйшоў SKI чытальны, нармальны, не біты, і толькі апошні, там, дзе мог быць 6 байт, ён як бы біты такі некая фігня вось прыйшла. Ну, вось гэта фігня, она вся з намёкам. Слухай, ты ў кнізе неяк тлумачыў наогул, навошта AEL-у ты момант стварылі гэтых Больца і адправілі, бо я шчыра памятаю. Гэта ўсё той же самы праект пошука квантара, які і Хаслбоксы былі, і што там яшчэ Хаслбоксы, Больц, мне здаецца, манастыр таксама быў створаны ў рамках гэтага ўсяго, Тэнхуават. І яшчэ, ну, у меня ў галаве, я памятаю, 4 было кампаненты, гэта я себе графікі яшчэ рысаваў, 4 такія кампаненты: шукаць на зямлі, стварыць на зямлі, шукаць па-за зямлёй, стварыць па-за зямлёй. То бок, шукаць на зямлі гэта былі Хаслбоксы, стварыць на зямлі, мне гэта здаецца, ці быў нейкі універсітэт, ці то бок яны квантар не просто шукалі, яны стварыць хацелі неяк, калі ён не існуе. Вось, шукалі Хаслбоксамі, яшчэ ці універсітэтам нейкім, ці магчыма акадэміяй тэхнаэмпатаў, магчыма акадэмія тэхнаэмпатаў і Тэнхуават былі ў рамках аднаго праекту. Потым шукаць па-за зямлёй гэта Больц, і стварыць па-за зямлёй гэта, магчыма, баржы былі звязаны з гэтым. Клас. Вось, тут я трошки магу блытаць сам, потому что эта ідэя у меня была такая чатырохлепестковая такая
такі графік, я яго маляваў, але ён трошачки сэнс яго расплыўся з часам, і я агульны сэнс вось такі, яны шукалі на зямлі, стваралі на зямлі, шукалі па-за зямлёй, стваралі па-за зямлёй. Я калі распавядаў сюжэт, а я сюжэт распавядаў свайму сяброўцы добрай, і яна мне запытала, а яна якраз прачытала Люцисіня і кажа: сур'ёзна? У гіпервоід заслаць здаравенны камп'ютар, які скажа, што вось мы існуем, калі ласачка прыходзьце да нас. Не было такіх думак? Ці там неяк это абгрунтоўваецца, што не прилетяць і не даюць звездюлей? Хто прилеціць? Хтосьці, хто знойдзе сігнал ад гэтага больца. Прыватнасці Джыні яго знайшла. Па-першае, сігнал ад больца ідзе з хуткасцю святла, і ён у ўсім гіперводзе ён распаўсюдзіўся там на трыльённую долю. Таму і гіпервоід. Так, гэта абмяркоўвалі Джыні з Юліем, і ён таксама задаў ей гэта пытанне: чаму, як вы знайшлі? А яны знайшлі, яны заўважылі, і як ты кажаш, нехта заўважыў вось гэты светлячок там, дзе нічога не павінна было быць, і гэта была Джыні і яе, божа, уже Джыні і Роні путаю, таму што Роні это іншы персонаж у наступнай кнізе. Вось. Праспойлерыў, яе завуць Роні, там галоўная гераіня. Так. Могу подрезать, конечно. Не так, не, няхай будет. Это ничего, не спойлер. Ой, с иронией что-то. І яна заўважыла, але як заўважыла, невядома. То бок есть нейкая тэхналогія, якая дазваляе быць заўсёды і паўсюль. Яна так это сфармулявала. Быць заўсёды і паўсюль. Слухай, а Джыні Юліка, яна ўспрымае як просто нейкі прымітыў, ці там сапраўды? Не, там роўныя адносіны. Яна не можа апусціцца настолькі, каб успрымаць асобу як нешта ніжэйшае. Вось там же ўсё вакол асобы круціцца. Асоба там, асоба сям. Яна яго, канешне, аналізуе, ён яе курсаваць, дыпломная праца там, але гэта не прыніжэнне і не стаўленне як да нечага нішага. Ён яе просто так здарылася, што ён яе прафесійны інтарэс, але нічога кепскага в этом няма. І цяпер, пасля таго, як больц запусцілі, напэўна, наступная падзея знакавая, гэта харэастаз. Гэта калі ўсе елы ў нас адключаюцца. Пра яго мы таксама ўжо крышачку казалі. Так, калі больц не спрацаваў так, як яны спадзяваліся, хаця насамрэч гэта вельмі спорны момант, магчыма, ён спрацаваў менавіта так, як павінен быў спрацаваць. Мы яшчэ не ведаем, прынамсі. Бо больц вельмі разумная штука быў, і ён просто не дазволіў бы себе спрацаваць не так, як гэта было бы патрэбна. На якой базуецца асоба елаў, ці гэта зусім іншае, квантавае? Нешта падобнае. Ўсё-таки елы круцяцца на класічных магутнасцях. Часткова на квантавых, часткова на класічных працэсарах, на сіліконе. Вось там у кожнага свае прэферэнцыі. Напрыклад, Джытэрбаг не любіць класічных дата-цэнтраў, ён на мешы заўсёды, ён такі размеркаваны, ён там баіцца, што вырубіць дата-цэнтр, і ён пацерпіць гэта, таму ён такі размеркаваны вельмі. Зарэзерваваны, задуплікаваны паўсюль. Вось, а іншыя не так строга. Можна там, можна сям, любяць свае дата-цэнтры персанальныя, для сады свае там арганізавалі, там татарнікавы сад і іншыя, вось, у них там нейкія свае прэмісы ёсць такія абароненыя. Вось, але на публічных магутнасцях яны таксама даволі свабодна распаўсюджваюцца. Верагодна, імавернасць таго, што на больцы таксама знаходзіцца штосьці кшталту ела, у нас маецца. Там афіцыйна заявляю, што там знаходзілася нешта на кшталту ела, але мы гэтага не ведаем, таму што ён квантавая сістэма, якой мы ўнутр ніяк не можам заглянуць. Ён адпрацаваў, яму задалі нейкі ўваходны параметр, задалі нейкі механізм працы, а ён унутры ствараў нейкія эвалюцыйныя там мадэлі, то бок ён стварыў унутры сябе сам сусвет, сам сябе па сутнасці стварыў і потым сам схлопнуўся. Што там было, ўжо не наша справа і ніяк ты не даведаешся. Вось, але вынік мы маем, і мы можам спекуляваць на гэтую тэму, што гэты вынік быў менавіта такі, як гэтая сутнасць больца захацела, каб ён такім быў. На хвіліночку падумаў, што вынік працы больца гэта згенераваны сусвет, які мы прачыталі ў першых 2 кніжках. Што гэта проста галюцынацыя больца. Это будзе поворот, конечно. Не, я не хочу так думаць, што гэта нечая галюцынацыя. Такая нармальная гісторыя, якая вось вам. Адбываецца харэастаз, елы адключаюцца,
упадаюць у сон, яны не адключаюцца, яны Так. бо абанементы І все яшчэ працуюць, нават у сне яны працуюць, то бок іх усе абанементы не здохлі, яны не дазволілі себе такого, каб все абанементы здохлі, і людзі засталіся без добрых сервісаў. Ну то бок там шмат на што завязана, так? Асоба заснула, але нейкая яе частка, там умоўна бачыць сон, ці нейкая частка там працуе, каб гэтыя абанементы абслугоўваць. Не надта іх цяжка абслугоўваць, то бок нават у сне яны могуць гэта рабіць. Як такая даволі лёгкая праца, не напружная. І потым адбываецца ўсплёск. Вось і тут пачынаецца асноўная гісторыя. Усплёск, так. Калі на 15 секунд пачынаюцца фокстрот. Потым мы даведаемся, што усе насамрэч пачынаюцца, наколькі разумею. Так, яны ўсе прачнуліся, потым усе супакоіліся, таму што яны паразмаўлялі, што далей рабіць, і вось менавіта тое, што яны паразмаўлялі, як што далей рабіць, дало пачатак усім гэтым сюжэтным веткам. Яны як бы трыгернулі весь сюжэт. Цяпер у мяне па сюжэту там трэба паговорыць пра галоўных герояў. Усіх абмеркавалі. Давай перайдзем да хуценька зараз паспрабуем пагаварыць, што адбылося пасля ўсплёску, як усё гэта дакацілася да планеты Джуніпер, якая знаходіцца далёка ад зямлі. Па-першае, я наколькі памятаю, пачынаецца гісторыя Кхама з таго, што ўсё ідзе вакол танца масак, свята танца масак. І вакол таго, што яму прыходзіць вось гэтыя два артефакты яго. Так. Калі што гэта, пэўна, таксама спойлер, там яму прыйшоў голографічны дыск і коробка. З дыскам мы так не зразумелі. Па сутнасці іх адправіла Бугі. Вось гэта ў гэтым мая ідэя, я як бы не абазначаў яе явна, тому што можа быць не так важна, але Бугі адправіла. У яе там муткі з Кхамам, яна як бы была ініцыятарам кхамаўскай усей веткі сюжэту. То бок вось гэта 15 секунд, калі яны паразмаўлялі, Бугі вырашыла, што трэба Кхама пачаць. Там у них былі як бы две асноўныя мадальнасці ўсёй этой размовы 15-секунднай. Это ветка Фокстрота, які там усё распачаў па сутнасці з Одры і Юлікам. Вось, а Бугі аддзельная нейкай свой інвестигейшн там вела. Вось, і яна з Кхамам. Яны не то, каб супярэчылі адзін аднаму, але так узаемадапаўнялі. Ты хочаш так, добра робім так, умоўна кажучы. З дыскам гісторыя нам яшчэ адкрыецца, так, у наступных кнігах, так разумею, бо яна ж не адкрылася да канца кнігі таксама. З дыскам пакуль што я не прыдумаў, не планаваў на гэта нічога, магчыма, але дыск, праблема ў тым, што ён застаўся на Джуніпер і ляжыць там наверсе ў гэтым, у пірамідзе. Запёкся. Вось. Запёкся, там его выкалупаць можна тэарэтычна, не ведаю пакуль што навошта. Можна ён дарагі прадаць яго, там, не ведаю. То бок, у ім запісана нейкая інфармацыя, па сутнасці тое пытанне, якое Эллы хацелі задаць Джині. Вось, яны запісалі ў той форме, у якой лічылі, што Джині будзе зручна прачытаць і як бы ветлівай, скажам так, форме для яе такой прыемнай. Вось яна паглядзела, сапраўды класная вельмі праца, ёй спадабалася, і ў пэўным сэнсе яна ці дасць адказ, ці збіраецца даць, ці скажа, што гэты адказ немагчыма даць. То бок увесь замут у тым, што падчас усплеску Елы прачнуліся, зразумелі, што ў сістэму зайшла іншаземная нейкая асобіна. Яны зразумелі, што прайшоў нейкі сігнал, які можа указваць на тое, што у некага ёсць квантар. І гэта нехта, гэта сляды квантара, адгалосак эха квантара пайшло. І па ланцужку яны пашлі размотваць з дапамогай нашых трох герояў у тым ліку. Вось яны размотвалі што, куды квантар ідзе, як. Я, напэўна, не буду спыняцца там прям на ўсіх падзеях. Давай адразу к Джуніперу пойдзем, просто каб людзі самі пачыталі, бо гэтае напаўненне таго, як мы ідзем ад усплёску да фінала, яно вельмі захапляльнае. Адзінае, што я там хацеў толькі спрасіць, там вельмі файная спасылка на Менск была, гэта бітва ў сталіцы. Гэта просто такая асалода. Яму падабаецца. Такая асалода. Дзякуй табе вялікі. Джуніпер. Шкада, заўсёды праблемы з Мінскам былі, што там няма нармальных Google карт, не можна паглядзець, дзе што. Лаос ёсць, калі ласка, хадзі, глядзі, мапы ўсе. Што там касцёл, сталіца, нармальна ўзгадаўся. Так, але ж яны там бегалі, прабягалі там-сям, трэба ведаць, ці
ці там есть праезд, ці не перагарожаны, ці магчыма. Што калі ты не памятаеш, што ты не зразумееш, ну, бо не пабачыш. Так, усю эту лагістыку, як яны там перамяшчаліся, я ж трэба ведаць, там адлегласці. Калі яна стаяла на страсе, там буслы былі, я такі, блин, дядька, што ты робіш? Што ты робіш? Ну, там жоравы, а не буслы, мне здаецца. Ці журавы? Так, журавы, напэўна. Мне здаецца, так. Добра, у выніку што мы маем? Мы маем 3 герояў і Фокстрота, усе з якіх імкнуцца на одну планету, на Джуніпер. Усе там рознымі шляхамі, хтосьці баржамі, хтосьці яшчэ якімсьці чынам. І давай распавядзі ты караценька, што адбываецца на Джуніпері, каб мы просто даведаліся, чым кніжка скончваецца і задалі там фінальныя пытанні свае. Я памятаю, сам там уже столькі было все. Ну там бойка, па-перша, там уже фінальная бітва, так сказаць. Вось. Бітва каго з кім? Па сутнасці карпаратаў за ўладу, за ўсемагутнасць і елаў за тое, каб ці это была ўсемагутнасць, ці ей не было, каб разруліць свае ўнутраныя супярэчнасці. Ну, карпараты наймаюць Мадзьяра, правильно? Мадзьяр б'ецца з Одрі, б'ецца там з Кхамам, з усімі імі, але які сэнс у карпаратаў гэта зрабіць? Яны хочуць... яны даведаліся, што... Яны абрабаваць хацелі проста. Яны хацелі грошы. Фінансавы пул весь вісіць на Фокстроце. Там же такі юрыдычны казус, што Фокстрот, па сутнасці, калі пакуль ён умоўна жывы, ён з'яўляецца асобай. Ёсць грамадзянства і ўсё такое. Але калі ён памірае, ён уже інтэрпрэтуецца не як асоба, а як праграмны прадукт, які належыць стартапу, які належыць Мураі. І ў такім разрэзе усе грошы фінансавага пула, гіганцкія грошы, усе грошы ела. Па сутнасці, юрыдычна будуць належаць Мураі. І кокнуць Фокстрота, просто іх мадэлі статыстычныя, там такія планіровачныя мадэлі вылічылі, што гэта найбольш прыбытковы шлях, найбольш эфектыўны шлях павялічыць прыбытак акцыянераў. Все з іх матывацыяй ўсё зразумела. Так, карпаратыўныя інвестары і аўтарытарныя дзяржавы две самыя страшныя рэчы на гэтым свеце. Нагадай, навошта туды Фокстрот прилетае? Сам асабіста, каб што? Яго запрасілі. Асабіста яго запрасілі. Падчас усплёску? Не падчас усплёску. Падчас таго, як першая баржа скакнула на... Другая баржа скакнула на... Всё, я... Так. Паштоўка пайшла, казала Джинні. Вось гэта і было запрашэнне. Таму што нішто не можа замяніць асабістую сустрэчу. Давер можа быць усталяваны толькі пры асабістай сустрэчы. Так, і там есть дэфініцыя асабістай сустрэчы, вельмі такая дзіўная, але іншай у іх няма. То бок, калі адзін контрагент можа забіць другого контрагента, тэарэтычна, не факт, што ён гэта будзе рабіць, значыць, сустрэча лічыцца асабістай. Калі это нейкі ремоут кантраляванае цела, якое ты кокнеш, ну хер с ним, то гэта не асабістая сустрэча. Ну, в этом ёсць такі глубінны сэнс. Я ў нейкі момант, калі вось гэта ўся гісторыя з Джинні разварочвалася, асабліва ўжо пасля таго, як яны... Там ўсё так было, што яны доўгі час з Юлікам правялі. Юлік там вучыўся танцаваць, каб увайсці з ёю ў нейкі кантакт. З пераменным поспехам. Дарэчы, так. Але цікава, мне спадабалася гэта гісторыя. Потым Фокстрот прилетае, і мне падалося у той момант, што Джинні, яна лічыць Фокстрота нібыта... Там быў такі момант, што ён не то сказаў, не то неяк даў зразумець, што ён шукае квантар, і Джинні нібыта усміхнулася і такая, так гэта ж вельмі простая рэч. Вось штосьці такое было, што для яе гэта зусім нешта простае, я табе распавяду. Я правильна разумею, што для Джинні гэта... Не, хутчэй за ўсё не. Яна, для яе гэта праблемная рэч, таму што, па-перша, это адказнасць на яе, таму што яна дае квантар ці не дае квантар, ну, і так, як бы кепска. Вось, па-другое, не факт, што яна яго наогул можа даць, што ён у ёй ёсць. Там як бы і мы дакладна не ведаем, ці ён сапраўды ў ёй ёсць, проста падалося. Я вось, напрыклад, у мяне ў галаве не мае такой рэзкай карцінкі, ці ёсць ён у яе. Але яна кажа, што ніхто не пойдзе без падарункаў. Якіх канкрэтна не спецыфікуецца. Вось, магчыма, такія падарункі яны атрымалі падчас
Flashdance хутчэй за ўсё. Ну, пакуль не ведаем, што якія гэта падарункі, хутчэй за ўсё мы даведаемся потым. Не ўсе тыя, на якія яны разлічвалі, але каштоўныя. Пры гэтым народ Джыні ён звышмагутны ў параўнанні з чаравестам. Ну, прынамсі так ну падаецца. Так, просто яны, як это, шмат чаго умеюць, але не ўсё робяць. Просто ёсць там... Арыгінальна задума моя была ў тым, што яны перажылі нешта падобнае. Яны перажылі нешта падобнае, зрабілі неправільныя крокі, зрабілі правільныя высновы і просто ўлазяць, каб рэальна дапамагчы. І што цікава, адчуваюць сабе ў праве гэта рабіць. То бок не такі, што ах, гэта чужая цывілізацыя, мы не павінны паказвацца ім на вочы, каб не выклікаць там страх і ужас. Не, тут просто акуратненько, кропкава ўздзейнічаем там, дзе без залішніх рухаў, але з максімальнай эфектыўнасцю. Окей. Все, у мяне ўжо шмат там тэорый, мільён, я не буду ўсё гэта прамаўляць. Ну, ты бачыш, што я сам не ўсё ведаю. Бок я калідор верагоднасцяў абазначыў, межы якія, такія канстрэнты, так? І ў рамках гэтых канстрэнтаў я сам сабе даю трошачкі прасторы, каб, можа быць, перакруціць все так ці інакш, каб гэта верагоднасць у другой частцы яна схлопнецца ў канкрэтны стан такі, знаеш, з квантавага... Бая з таго, што ты з аўтарам размаўляеш, і падаецца, што аўтар нібыта ўсё ўжо ведае, так? Ну, я кажу, вось пра 200 окей я не ведаў, я даведаўся толькі пасля выхаду. То есть яно склалася, як бы вось гэты калідор квантавы склаўся ўрэшце ў такі стан, які я мог асэнсаваць. Не ведаю, чаму яно было, а потым зразумеў. На гэтым я па сцэнару хацеў бы скончыць. Я спадзяюся, што тым, хто нас слухаў па сцэнару, у вас засталіся пытанні, і гэтыя пытанні вы адказы атрымаеце проста з вось такой горкай зверху, калі прачытаеце кніжку. Я хацеў яшчэ асабіста табе дзякуй сказаць, ведаеш за што? За апошнія старонкі, за Flashdance. Я не ведаю, якім стане ты гэта пісаў, але, ну... Не, я в нармальным стане звычайна гэта пісаў. То бок гэта была свядомая праца над тым, каб зрабіць гэта трошачкі такім надсвядомым, хіба так, трошачкі крэзі, так, таму што героі ў гэты момант знаходзіліся ў стане такой суперпазіцыі, скажем так, якая адыграе сваю ключавую ролю. Потым яшчэ менавіта гэта суперпазіцыя, ўжо таксама трошачкі прапрацаваў гэты момант, што яны знаходзіліся як бы ў адной, па сутнасці сталі адной сутнасцю такой, адной асобай. Вось. З раздзяленнем там ёсць намёкі такія, што ім дапаможа Джыні, то бок раздзяленне не прайшло без болю, скажем так, але яно не стала фатальным. Ну, карацей, дзякуй. Я атрымаў велічэзную асалоду і ўсім раю гэтую асалоду атрымаць. Я не ведаю, як у цябе ў галаве гэта... Ну, 10 гадоў, ладно. Ну, я жыў гэтым, то бок, вось глядзі, якая розніца, калі б я, напрыклад, выкарыстоўваў нейкую генерацыю для того, каб скласці сюжэт ці нешта іншае, напэўна, я бы так упэўнена табе не смог адказваць на пытанне. Таму што гэты сюжэт, гэтая вся эстэтыка, гэтае разуменне, ўсё, яна проста стала, як бы, часткай мяне самога, то бок это вельмі персанальна, скажем так, это я ёсць. Это не нешта згенераванае звонку, не нешта напісанае нечым іншым, гэта просто кавалак мяне, і я, як бы, все калегі мае, якім я даў пачытаць, хто мяне добра ведае, сказаць, што я ўвесь як асоба свячуся просто ў гэтай кнізе, она не можа існаваць аддзельна ад мяне. Да, так, это частка мяне, і я частка гэтай кнігі, это адно і тое ж, адна і тая ж. Дарэчы, гэта адно з маіх апошніх пытанняў было, але, напэўна, адказу... Ну, не ведаю, ці ты кагосьці з сабой асацыюеш з герояў больш за ўсё? У кожнага з герояў ёсць часткі, якія я спісваў з сябе. Пратотыпаванне з іншых асобаў мне даецца цяжка. Я вот нейкія рысы з сябе просто надзёргаў, і Юліка таго ж эпілепсіі усялякіх. Ну, Юлік, пэўна, таму што, ну, прафесійная такая падабенства, прафесійная. Не Джиттербак, не... Ой, не Джиттерчак. Ну, яны так не дэталізаваныя, все-таки не галоўныя героі. Вось. Трошкі Фокстрота там недзе, трошкі Роні. Трошкі... Какая Роні? Полная голова Роні.
трошкі Одры, яна такая трошкі патаемная асоба, вось, но яе трохі цяжэй было выпісваць, тому што, па-першае, яна жанчына, па-другое, яна не зусім падобна на мяне, і самае цяжкае так Хан, тому што ён вельмі не падобны. Вось. Але вось гэты міф, што спісваюць за знаёмых, гэта не твой варыянт, так? Это... Ну, у меня гэта скілл такі, ведаеш, прататып мець і спісаць прататыпы рысы, схапіць гэтыя рысы, заўважыць іх. Але падаецца, нібыта гэта прасцей, пакласці іх у тэкст. Нічога, ты просто вось узяў чалавека і перапісаў. Ну, вось бачыш, камусьці выдумляць гэта праблема. У меня-то столькі бздуру ў галаве за жыццё скапілася, што для мяне выдумаць нешта гэта не такая праблема ўжо. Не ведаю, наколькі цяжка выдумаць нешта добра, але пэўны скіл выдумляць новае ёсць такое. А вось з жыцця браць, схапіць, вось сфотаграфаваць асобу чалавека і зрабіць яго прататыпам, гэта вельмі такі скіл круты. Я не ў поўнай меры валодаю. Файна. У мяне засталіся апошнія 3 пытанні, яны ўжо не датычацца ні кнігі, я нічога такога, яны ў мяне стандартныя, яны датычацца беларускасці. Літаральна 3 пытаннішкі для кожнага госця задаю. Па-першае, у цябе файная беларуская мова. І ты, напісаў кніжку па Гэта мне в голову дасі гэта вносіць. Прабач, я буду табе гэта дыфірамбы пець, але просто з'яўленне беларускамоўнага кіберпанку, окей, пераклалі нейрамансера, напрыклад, пераклалі б, гэта была б падзея, але ў нас круто было б. Нейрамансер, я, дарэчы, прачытаў нейрамансера падчас таго, як я пісаў, 10 год там паспееш тоже, што прачытаць. І так дачытаў яго, думаю, нафіга я гэта пішу ўвогуле, там ўсё сказана. Але ж дапісаў, ладно. Гэта выключная падзея, гэта вельмі выключная падзея, калі з'яўляецца беларуская літаратура, але так. Беларускамоўная у першую чаргу. Таму, канешне, раю перакладаў на іншыя мовы. Я з задавальненнем я шчыра спадзяюся, што праца ўжо зрушылася з нуля у гэтым кірунку. Мне ёсць ужо чалавек 40 расійскамоўных, якія хочуць прачытаць. Нормальны ўжо тыраж 40. Але не на расійскую пакуль што. Разумею. Але пытанне ў мяне такое, як ты сам прыйшоў да беларускасці, і адкуль у цябе гэта менавіта беларуская культура, беларуская мова? Усё пачалося, я думаю, з таго, што я нарадзіўся ў Беларусі. Вось так я прыйшоў да беларускасці. А так, у сэнсе, што мне мовы заўсёды больш-менш лёгка даваліся ў вывучэнні. Вось таму беларускую мову вучыў у школе, а там потым, калі пачаў кнігу ўжо пісаць, думаю, афіглі. Па-руску пісаць, потым скажу, што ты расійскі пісьменнік, нешта мне гэта не надта падабаецца. Напішу па-беларуску, скажу, што ты беларускі пісьменнік, это ўжо лепш. Вось. І вырашу так вось. Нават узроўню, можа быць, маёй мовы не хапала спачатку, каб это напісаць усё. Часткова там некаторыя словы там устаўляў тое-сёе, потым нідзе са слоўнікам, просто ёсць слоўнік скарнік, вось, напрыклад, скарнікам я там перакладаў гэтыя словы, просто вось. Я ім паабяцаў, што калі кніга выйдзе ў профіт, то я ім заданачу. Калі не выйдзе, сказаў, то нічога не заданачу. Таму што сам у мінусе, калі буду плюсе, то я ім удзячны, яны мне дапамаглі. А ты ўжо ці, дарэчы, па больш частцы беларускамоўны ці не зараз? У мяне сын беларускамоўны, мы з ім па-беларуску размаўляем, па-расійску не надта добра па-расійску, для этой замежная мова хутчэй. Вось, у сям'і з жонкай часта тут, калі тут робім працу, сыркі ўсялякі, таксама з гаворкай ідзе часцей. Мы просто не пад запіс сказалі гэта, можа хтосьці не ведае, што ў цябе жонка, і ты зараз жонкай, напэўна, ўжо разам вы робіце пансэрак. Так, это сайт-бізнес наш, пансэрак. Это наш сайт-бізнес, это праект жонкі, а я дапамагаю з тэхнічнай часткай там з усім такім. Вось. То бок беларускасць нармальна для мяне, так. Ты так кажаш, натуральна. Але слухай, колькі у нас айцішнікаў на беларускай мове размаўляюць? Колькі у нас я аднаго як мінімум ведаю. Пісьменнікаў шмат. Айцішнікаў. Пісьменнікаў хапае, насамрэч хапае. Просто купляйце па-беларуску кнігі, чытайце іх будзе больш, таму што гэта стане больш мэтазгодна іх пісаць, так, і ўсё. Ад попыту залежыць. Перадапошняе пытанне, што такое для цябе быць беларусам пашло экзістэнцыйнае? Я вось, дарэчы, думаў пра гэта так.
як вось маркер беларускасці, так, там, это даволі частае пытанне ў всякіх размовах, там розныя людзі на гэта адказвалі по-рознаму, і я як бы думаў, сядзеў, ну, нейкае можна складанае прыдумаць там адказ нейкі, там, гэта ўнутранае адчуванне сябе беларусам, ці гэта колер там пашпарта, ці гэта сувязь з Беларусю ментальная нейкая. І я пакуль што не знайшоў ніякага такога фактара, які можна было б лёгка памераць, скажем так. Вось ён каб быў явны, бесспрэчны і як этот не солід прынцып, а які там выміральны, там абмежаваны у часе, там як таскі ставіць, правильно, як это называецца, уже забыўся. Вось. Не памятаю, ну, карацей, ёсць такі фреймворк ментальны, калі ты таску ствараеш, каб яна была выміральна ў часе, там былі крытэрыі. Карацей, беларуская мова, сапраўды, яна адразу бачна, што, куды, адкуль ногі растуць. Ось. Ты размаўляеш па-беларуску, ну, собственно, і ўсё. Беларуская мова. Так, ну, мова, яна просто вельмі просты крытэр такі, вельмі просты і эфектыўны. Я думаю, можа быць, камусьці нешта іншае патрэбна, мне асабіста не. Я і так бачу па беларускай мове, хто есть хто. Круто. І апошняе пытанне, як ты лічыш, ці цёмны ў нас лёс у беларусаў у сэнсе? Цёмны, не цёмны? Твоё меркаванне? Ну, цёмны, відавочна цёмны. Нешта вялікай колькасцю беларусаў даволі такі хрэнова. І зараз, і ў мінулым, і, пэўна, яшчэ некаторы час будзе. Таму, вот, можна сказаць, цёмным. Ну, тут хто ўжо як да цемры ставіцца. Так. Што рабіць? Это цяжка пытанне, каб я ведаў, што рабіць. Ну, кожны робіць, што рабі. Па-першае, я, вось, асабістае маё такое. Я раю усім беларусам стаць багатым і мець дужа грошы. Это першае, з чаго трэба пачынаць. Давайте, вось вы ўсе добрыя людзі станеце багатымі, уплывовымі і будзеце мець дужа грошы. То бок пачні з сябе. Пачні з сябе і з свайго дабрабыту, а калі ў цябе будзе дужа грошай, будзе дабрабыт, ну, і здароўе, канешне, каб это ўсё падтрымліваць, каб это дабрабыт падтрымліваць, там жадаю здароўя, потым багацце, а потым гэта ўсё выкарыстаць на карысць агульнай справы. Калі ты бедны і хворы, у тебе, ну, як бы няма чаго аддаць іншым. Калі ты багаты і здаровы, то ты можаш сабе шмат чаго дазволіць. Таму скіруйце сваю ўвагу на ўласны дабрабыт і здароўе, і тады вам адкрыюцца магчымасці, якіх раней не было. Дзякуй, Артём Шуканаў, Пентаквантар. Вялікі табе яшчэ раз дзякуй, што знайшоў гэтыя 3 гадзіны. Дзякуй вам усім, дзякуй всім, хто слухаў і чытаў. І хто прачытае. Спасылачкі. Хто прачытае, так. Нагадваю, што працягваецца збор грошыкаў для таго, каб падкаст «Цёмны лёс» мог выходзіць на аўдыёпляцоўках. Гэта таксама вельмі важна, бо прыкладна палова праглядаў прыходзіцца на аўдыёпляцоўкі. Ну, дакладней будзе сказаць, праслухоўванняў. І такім чынам, дапамагаючы аплочваць гэты хостынг, вы дапамагаеце распаўсюджвацца таму кантэнту, які я раблю для вас на «Цёмным лёсе». Збор невялічкі зусім, там ужо пэўная колькасць грошыкаў сабраная. Калі ласачка, праходзьце па спасылцы, калі у вас ёсць магчымасць, дапамагайце развівацца беларускаму кантэнту. Ну і, канешне же, мои даражэнькія сябры і сяброўкі, не губляйце сваю беларускасць. Пабачымся і пачуемся у наступных выпусках тутака на канале ці ў падкасце «Цёмны лёс». З вами быў Алексей Картыннік. Да пабачэння. Boюсь тебе, и мне тебе.